i Zmiecior Kościn. А яшчэ да нас далучаецца таксама наша сяброўка Марыя Вайтовіч, з якой будзем сустракацца у перапынках. Марыю будзе відаць у трансляцыі, але таксама будзеце бачыць тут на экране на сцэне, калі яна будзе весці размовы, інтэрв'ю з нашымі гасцьмі, якія выступяць сёння на гэтай сцэне. Я так яшчэ пачну сентыментальна, бо трэба адзначыць, што канцэрт Джеймурс фактычна dla niektórych historyczny, bo гэты гурт вельмі папулярны сярод беларускіх слухачоў і гледачоў ніколі не пабываў тут на гэтым месцы, а помнім розныя незабыўныя канцэрты ў гісторыі гэтага фестывалю. Хто быў і бываў таксама калісьці на Басовішча, меў свае моманты, калі да іх часта вяртаецца. Я, напрыклад, успомніў свой першы фестываль Басовішча ў гэтым месцы і не забуду ніколі канцэрту гурту Бонжвірба, напрыклад, з Беларусі. Або таксама незабыўны канцэрт упершыню, калі прыехаў таксама незабыўны гурт Нейрадзюбель тут у Барык. Але вядома, што калі нешта адбываецца ў Барыку першы раз, то адсюль не знікае і гучыць тут. І няхай застанецца ў вашых сэрцах гэты выступ Джейморс, між іншымі таму, што гэта быў класны канцэрт, але таксама таму, што гэта быў першы канцэрт сённяшняга дня. Сардэчна вітаем усіх вас, тых, которые сабраліся тут на паляне Барык, але таксама вітаем сардэчна і нашых гледачоў, якія, дзякуючы інтэрнэт-трансляцыі на канале Вітаем сардэчна. Тутакі Еўрарадыё і страны для жизни могуць глядзець нас ва ўсім свеце. Прывітанне. Будьце з намі да канца, сёння моц уражанняў, але пакуль чарговыя выканаўцы хочам сардэчна прывітаць усіх у такі, можа, больш афіцыйны спосаб, бо добра ведаеце, што такія фестывалі не адбываюцца міма. Трэба шмат працы пакласці, каб давесці да канца падрыхтоўку такога мерапрыемства. І сёння будзем тут гасцяваць на сцэне значных гасцей, якія таксама тут невыпадкова сёння і паспрыялі ўзнікненню сённяшняй эдыцыі фестывалю. І, вядома, трэба ім падзякаваць усім тым, хто спрычыніўся да таго, што мы тут сабраліся і мы тут разам. Ганаровы патранат фестывалю Тутака, другі год запар, прэзідэнт Рэспублікі Польшча Анджэй Дуда. Дзякуем за падтрымку. Такая падтрымка, напэўна, заўсёды патрэбна, калі ідэі ёсць шматнацыянальныя і аб'ядноўваць розныя нацыі, а такая ідэя тут спрыяе нам у час гэтага фестывалю, але таксама вядома, што і украінскія акцэнты будуць на працягу сённяшняга вечара прабівацца ў наш эфір, бо таксама усе гэтыя справы для нас сёння вельмі блізкія сэрцу. Але фестываль мае свой ганаровы камітэт, які спрыяе, падтрымлівае, спрыяе ў розных складаных сітуацыях, каб давесці арганізацыю. Гэты камітэт вельмі патрэбны, а яшчэ, калі такі камітэт ганаровы, як у нас, у нашага фестывалю, то трэба ім проста ганарыцца. Так, сапраўды, і час абвесціць сябраў ганаровага камітэту і таксама пачуць словы прывітання. Перадусім ад Ірвонкі Сурвілы, старшыні Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Адмысловы зварот ад яе. Маем пасланне ад спадарыні Івонкі, чакаем, будзе з намі ўжо праз момант. Спадзяемся, так. Дарагія мае сябры, шаноўныя ўдзельнікі фестывалю абуджаных Тутака. З вялікай прыемнасцю вітаю вас з вашым сёлетнім фестывалем. Жадаю, каб у гэтым годзе прайшоў ён таксама цудоўна, як і ў мінулым. Зноў буду слухаць вас з далёкай Канады з захапленнем. Бяручы пад увагу падзеі ў Беларусі, я думаю, што ўсім разумеем, да якой ступені кожнае святкаванне нашай спадчыны і нашай культуры ёсць ценным. Гэта наш спосаб сказаць нашым суседзям і ўсяму свету, што мы жывём і не дазволім ворагам з усходу і іх халуём сцерці з паверхні зямлі нашую душу. Вам, дарагія сябры з Беласточчыны, хочу падзякаваць, што бароніце яе усімі вашымі сіламі. Разам з дапамогай нашых суседзяў-сяброў, якія таксама перажывалі не раз у сваёй гісторыі цяжкія часы, разам мы выратуем усе нашыя каштоўнасці і перададзім іх нашым дзеткам, якіх заданнем будзе іх бараніць наступнае тысячагоддзе. Дык жадаю вам поспеху, дарагія сябры, і з далёкай Канады буду з вамі падчас фестывалю Тутака.
Дякуємо. Ми ганарымся таксама. А жаночую частку ганарового камітету складає так само Святлана Тихановская, лідерка демократичних сил Білорусі. Сярод сябраў ганаровага камітэту таксама маршалак падляшскага воеводства Артур Касіцкі. Спадар маршалак перадаў пісьмо, якое зачытаем праз момент, і гэта яшчэ на польскай мове. Fundacja Tutaka, drodzy uczestnicy i organizatorzy festiwalu. Cieszę się, że jako samorząd województwa podlaskiego możemy wspierać środowiska z Białorusi w dążeniu do życia w wolnym i niezależnym kraju. Bez wątpienia służy temu organizacja kolejnej edycji festiwalu Przebudzonych Tutaka. To wydarzenie nawiązuje do dziedzictwa słynnych basowiszcz, które przez 30 lat były nie tylko jednym z najbardziej rozpoznawalnych punktów na mapie koncertowej naszego regionu, ale też sprzyjały integracji młodych ludzi z Polski i Białorusi. Dlatego wsparliśmy ten projekt, aby nadal na leśnym uroczysku Boryk koło Gródka muzycy z Białorusi mogli swobodnie śpiewać w swoim ojczystym języku i przy dumnie powiewających biało-czerwono-białych flagach. Życzę, aby tegoroczna edycja festiwalu Tutaka okazała się sukcesem, zarówno pod względem organizacyjnym, jak i artystycznym. Niech wasze obecne spotkanie przyczyni się do tytułowego przebudzenia się narodu białoruskiego i przywoła w nim ducha wolności. Wszystkim wykonawcom oraz festiwalowej publiczności życzę wielu pozytywnych wrażeń i dobrej zabawy. Z pozdrowieniami Artur Kosicki, marszałek województwa podlaskiego. Гэта былі словы маршалка падляшскага воеводства Артура Касіцкага. Таксама да ганаровага камітэту належыць прэзідэнт горада Беласток Тадэвуш Трускаляцкі. Nasz honorowy komitet składaje tak samo spadar Paweł Lotuszka, lider Narodnego Antykryzysnego Upravlenia, jak i Sionia z nami. I jego serdecznie zapraszaję na scenę. Спадар Павел Латушка. Жыве Беларусь! Шановныя сябры, я думаю, што вельмі важна, што мы захоўваем беларускую культуру, бо беларуская культура зараз падвергнута самым вялікім рэпрэсіям з 30-х гадоў мінулага стагоддзя, калі амаль 80 палітзняволеных гэта дзеячы беларускай культуры, сярод 1300, ужо амаль 1300 палітзняволеных. Вельмі важна, што, нягледзячы на гэта, беларусы з'ядноўваюцца, аб'ядноўваюцца, збіраюцца разам. І зараз сёння фактычна так сталася, што развівацца беларуская культура можа свабодна толькі па-за межамі Беларусі. І тое, што адбываюцца фестывалі, такія як Тутака, я ўдзячны арганізатарам, тое, што прыязджаюць беларускія групы, тое, што прыходзяць беларусы, гэта дае магчымасць нам існаваць, верыць у перамогу. Бо наступіць час, калі мы павінны быць падрыхтаваныя і ўсе разам сабрацца і, можа, перанесці проста праз мяжу, якая тут недалёка, менавіта гэтыя сяродкі беларускай культуры ў Беларусь. Бо калі не будзе беларускай культуры, не будзе нашай дзяржавы, не будзе нашага народу, не будзе Рэспублікі Беларусь. А я веру, што мы зможам захаваць і зможам перамагчы. Перад намі кангрэс, я казаў пра гэта. Кангрэс, які адбудзецца ці не адбудзецца ў жніўні, спадзяюся, што так, што ён адбудзецца па дэмакратычных прынцыпах, што будуць абраныя дэлегаты, хопіць нам прызначаць дэлегатаў, як робіць гэта Лукашенка на ўсе беларускі народны сход. Важна абмеркаваць усім разам парадак дня, які неабходна разгледзець кангрэсу як устаноўчаму сходу. Я лічу важна прыняць рашэнне аб стварэнні нацыянальнага пераходнага органа ўлады. Важна падтрымаць ініцыятыву, якая ўжо ідзе знізу, стварэння вызваленчага руху, бо толькі праз вызваленне мы можам давесці до таго, каб Беларусь перастала быць акупаванай дзяржавай, каб у нас перапынілася тыранія на беларускай зямлі. Нам вельмі важна сказаць таксама украінцам, што мы з імі, бо іх незалежнасць, іх суверэнітэт – гэта будучае адраджэнне Беларусі. І, конечно, зрабіць еўрапейскі выбар, бо мы еўрапейская нацыя з багатай культурнай, гістарычнай спадчынай, і мы павінны быць часткаю агульнай Еўропы. Я ў гэта веру, я ў гэты перакананы. Я ўдзячны і ўладам Польшы, прэзідэнту Польшы, які прыняў патранат над гэтым фестывалем. Я думаю, што для нас усіх гэта таксама вельмі важна. Мы
тут часова нам дапамагаюць улады, але мы павінны рабіць усё, каб якамага хутчэй вярнуцца на нашу родную Беларусь. Жыве Беларусь! Голос свободной Беларуси з гэтай сцэны. Гэта найлепшае месца, каб зараз высказваць усе гэтыя думкі, ідэі. Дзякую вам, спадар Павел. А мы хотели бы так само запросить на сцену великого сябра фестивалю, фонду Тутака, надзвычайнага і паўнамоцнага амбасадара Рэспублікі Польшча у Беларусі, спадара Артура Міхальскага. Павітайце, без яго шмат што не адбылося. Przywitanie, дорогие сябры. Ja wielmi rad, że сегодня razem z wami. Tak mi się wydaje, drugi rok już przyjeżdżam na Tutaka, czyli od samego początku i mam nadzieję przyjeżdżać dalej. I w dalszym ciągu pada, ale myślę na poważnie, że wyjdzie słońce nad festiwalem Tutaka i wyjdzie słońce nad Białorusią. Jestem głęboko o tym przekonany i wyjdzie w dużej mierze, myślę, dzięki wam, jak zachowacie poczucie silnej wspólnoty, mimo że jesteście teraz poza Białorusią. I na pewno mnóstwo różnego rodzaju inicjatyw kulturalnych, przede wszystkim Festiwal Tutaka, wam w tym pomoże. Zachowywać i rozwijać wspaniałą kulturę białoruską, Białorusinów, naszych dobrych, wspaniałych sąsiadów. Także żadаю sa всего serca wam pospiechał. Heta budzie. Wy переможете. Дякую wielki i żywie Białoruś. Żywie. Дзякуй, спадар амбасадар. Дзякуем вам, што вы тут ёсць, бо разам ствараем гэтае месца, гэты фестываль і разам спрыяем здзяйснянню гэтых усіх мараў, якія высказваюць нашыя госці. А апошні госць на гэтай сцэне у рамках гэтага нашага адкрыцця, афіцыйнага адкрыцця другога фестывалю абуджаных Тутака, гэта старшыня фонду Тутака, Павел Станкевич. Усё забыл. Загляние сонца і ў нашае аконца. Вітаю усіх тут, дакладна Тутака. Вітаю усіх у гэтым самым месцу, дзе стварала się гісторыя нашай супольнай дзяржавы, Wielkiego Kniastwa Litowskiego. Dzierżawy i Żmudzinów, i Rusinów, i Litwinów, Polaków, Hebrejów, Tatarów. I мне падаецца штось такога, што мы павінны пра тое не забываць, што толькі калі мы будзем разам, супольна, як калісьці гэта паказвала гісторыя, мы можам супольна перамагчы гэта ўсе дрэнныя дзяржавы, якія толькі прыносяць знішчэнне, гэта ўсе дыктатуры, якія прыносяць толькі смерць і ахверы. Я спадзяюся, што мы і сёння, і назаўсёды будем разом. Niech żyje Polska. Sława Ukrainie. I żyje Białoruś! Żyje Białoruś! Żyje Białoruś! Cudowna. Ну то что, официально? Таким чином офіційно відкрили другий фестиваль абуджаних Тутака. Ви абуджані? Достатково. Ёсць хтосьці Тутака? Dobra, уже такие заклики будем практиковать увесь вечер сёння. Вітаючи чергових виконавців на гэтай сцені, а будзе іх сапраўды много. І захавайце энергію до поздней ночи. Яна патрэбная. Дождь, здаецца, уже амаль не падае, так што сонца, калі не зайдзе сёння, дык зайдзе заўтра, гэта пэўнае. Сонце нам дапаможа, як спявалася ў той вядомай песні. Слухайце, яшчэ мусім таксама згадаць стратэгічнага партнёра фестывалю Тутака, Падляскае воеводства, a tak samo naszych partnerów. Strategicznym partnerem festiwalu Tutaka jest województwo podlaskie, natomiast pozostali partnerzy to Infinity Group, Białostocki Laleczny Teatr,
Беларускае аб'яднанне студэнтаў, Bractwa Prawosławnej Młodzi Białostocka-Gdańskiej Eparchii, галерыя Арсенаў, Uprawa Gminy Haradok, гміна гарадок, Gminny Centr Kultury u Haradku, народнае антыкрызіснае ўпраўленне, Mowa na Nowa Warszawa. Cieszę się za takie partnerstwa, Projekt odbywa się dzięki wsparciu finansowemu miasta Białystok, a również dzięki częściowego finansowaniu ze środków Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji Republiki Rzeczpospolitej Polskiej. Тут я бачу наш найбольшы беластоцкі сцяг разварочваецца. I Падыходзьце, on ma падыходзьце, swoją падтрымайце. historię. Гэты сцяг ma swoją historię, tak że долучайте się zaraz, Гэты гэта сцяг быў symboliczne. на маржаваннях у Беластоку, гэты сцяг быў на маршах, гэты сцяг быў паўсюль, і цяпер ён тутака. I on tu taka i гэта symboliczny ściach dla усіх подзеяў, якія напэўна з 2020 году, а ведаем, што гісторыя цяжкасці беларусаў у дарозе да свабоды ёсць нашмат даўжэйшая, чым толькі 2 апошнія гады, але 2 апошнія гады паказалі нам, што вельмі важна, каб мы аб'ядноўваліся вокруг гэтага сцяга і не толькі вокруг вядомых нам усім і блізкіх ідэяў. Так што набліжайцеся, падыходзьце, падтрымайце сцяг, гэта такі важны сімвалічны момант для нас тут сёння. Слухайте, до 2020 года многие из нас у себе не верили. Просто не верили, что мы здольные на то, как выйти, на то, как показать свою позицию. Я так само не верила у своей силы та дзяўчына, якая праз момант закалыша барык. Полина Добровольская больш Якую вядомая. суправаджае чырвона-белы сцяг. Гэта добра, што такая маладая артыстка, якая не верыла ў сябе, а сёння выступае як свядомая артыстка, як свядомая музыка і стварае сваю музыку і перадае слухачам свае рэфлексіі наконт месца, у якім знаходзіцца. А сёння знаходзіцца з намі тутака. Яна спалучае розныя інспірацыі і беларускія, фалклорныя, розныя расказы пра, напрыклад, купальночку, пра цёмную ночку, якая неўзабаве настане тут і над барыком, але мы будзем расświetlać яе і цешыцца супольнай сустрэчай. Яна спалучае гэта ўсё з сучаснай электронікай, з бітам, з музыкай, з тым, да чаго імкнуцца маладыя людзі, на што уражлівае вуха маладых людзей. Але мы сёння тут шмат пакаленна і думаем, што яна раскалыча нас усіх. Подходите ближе до сцены. Перед вами Чорноброва. Вітаю господарства! Паспрабуем адагнаць дождж, окей? Во мне расстрелянные у 37-м, Злічаныя ў газовых камерах і еду салдаты, што ляжаць у магіле невядомай. Ахвяры нашага няскончанага лета. Ува мне крыжы чарнобыльскай зоны, сельгорскія тэрыконы і паводкі на прыпяці, шматтысячныя маршы і вольныя раёны, што не магло ляцець і што ўсё одно ляціць. Купалінка, Купалінка, дзе твае сыны і дочкі, дзе твае сыны і дочкі, полюць ружы у садочку. Купалінка, Купалінка, у садочку, ружы полюць у садочку.
Ува мне ўсё мае жаночы і мужчынскі твар, гучыць здалёк і перасякае межы. Ува мне сігнальць аўто імчацца хуткія, ува мне тэатр, які пастаў і выстаяў. Людзі на балоце, людзі на сутках, вясёлкавыя сцягі, анархістаў, радзівілы і сапегі, партызаны і шпікі, журналісты под абстрэлам, подпіс па прысудам, студэнткі, што ўсё ведаюць, ад альфы да омегі, дактары, што знаюць на праўдзе і на цудах, спасыкі, што выгралі з разгромным лікам, ветэраны, што баюць, як усё ідзе па коле, масажкі і паэты, рэжысёры і музыкі, ува мне ўся кроў і ўсё, што болі не болі. Пожаром запалала, час, что застыл, и час, что в вар'яце. Я выходжу і іду, і дайду до фіналу. За ўсіх тых, хто ў турме ці ў труне за надзею. Купалінка, купалінка, цёмная ночка, цёмная ночка, а дзе ж твоя дочка, моя дочка у садочку, ружу, ружу полить, ружу, ружу полить, да лыжка полить. Дякую. Ну як там дощ? Лепей. Окей, зараз яшчэ патанчым, каб ён увогуле сышоў адсюль. Правильно? Скацілася чорна галка-галка, а за ёю ясны сокал. Пастой чорна галка. Яна яму шчабятала. Я убога сірацінка, пашукай сабе дзяўчынку. Пастой чорна галка. Яна яму шчабятала. Пролетел все опошки, не знайшов такої пташки. Пастой чорна галка. Яна яму шчабятала. Не твоя, не твоя, не твоя, не твоя.
вучыся спрабаваць, цешу сябе і цябе гэта, што гэта дзіва. Мая прыгажосць праяўляецца крыва, маё пачуццё вырастае, пабач. Кажу табе зноў ты, прабач. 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 Только себе прабач, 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 только себе прабач. Дзякуй. Ну што, увогуле там скончылася ўжо ўсё? Яшчэ. Ну, яшчэ ідзем і далей. Фрынас. Фрынас. Безыч дзён, безыч год эпохаў, упершы выю восьмігранную пліты цэменту нябеснага, выю па сваёй рэнесанснай красе, па барокавым іканастасе, залатым па разьблёным амбоне, па лепшым часе. Колісь цэнтр тутэйшага свету цяпер нагода спыніцца хіба мазахісту веры. Бог праз мае пустыя вачніцы выцякае, па кроплі уцякае яму наўздагон. Дзікай ружай вятро ў званіцы выю праклён. Скрозь прарэхі мураў, у якія відно душу зруйнаваную ўшчэнт, па мёртвых сваіх галашу. На чреслах меч, поворот на быстрый нос, головой вода глубокая под ногами, неугасный огонь баб, крики скарги на вока, страх и сполох на укруга, и переследы усюды, і упадінай груддю, якімі не карміла развальны пані мінулага часу, які ты умілаш, удаваш ты поміць карсет рыштаванню ў фераванці, апошняя скрипка сапрана ў гатовым канці, няспынна, нястрымна і несуцешна плач па ўсім, што было іначай. Цагляная плачка, мы плач аб стронцы вечнай, вось юнак выходзіць паліць, кіда друг заплечнік, мой пол чырвоны чэраў на тую лічбым фота, скалануўся, уявіў, напэўна. Вось ксёндз вісіць на варотах, вось крыжы ў зямлю зныраюцца, нібы гацвілі. Ён сядае на друшатку кровай пляшку, уцягвае кнігі, там я, у белым весельным строі, хранальна і чула, і перачытвае тое, што назаўсёды мінула. І, вяртаючы сціслую праву сваенных кніг, ён радок за радком всё больш ненавідзіць іхні свет, іхні міт, іхні мат, іхняя прасвісцела. Ты спазніўся, знік на ўсходзе пасля другога падзелу. І няхай ты прагна ўдыхаеш салодкі дым з доўга ратарфянькі, ўрэшце ты рушыш за ім, як і ён. Але ён быў лірнік і лыцар без страху і заганы. Ён быў з тых, каго ў мітах тутэйшых кладуць пад курганы. Ты не ён та невыразнай адбіткай славы, спачувальны п'яна глядзіш на мяне. Хударлявы твар, бутак і віна, акуляры даўгой валосы, збраносяць адзінае, што ад яго саздалося. А можа, ты проста міма праходзіў, ты хтосьці, каму ён даў знак пасланец ягонай мілосці. Цень мінулага вартавы апошняй мяжы маёй памяці. Хлопча, хлопча, хоць ты адкажы. Адкажы, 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 хлопча, хоць адкажы. Хлопче, хоч ти откажи, хлопче, хоч ти откажи, хлопче, хоч ти откажи.
прыйшоў зберагчы ад гвалту, не здушыў цалункам плач мой горкі ламкі. Чаму не абняў, чаму не адняў з рукі труд, якім я сабе зрабіла з парону аблудзе. Я той аранж, якога ўжо тут не будзе. Але ноч уздымаю у поле штандар свой мяты. Даліной белы дым, беламор і водар мяты. Ой, няясны сакол, перапэцканае варанёты. Спі, маленькі анёл-гувернер, у твае намёты. Война идуть воевать, но не всех такая батьки, не мать и брата. У бои сармат на 5-е, а тетива. А только что я иная дочка сармата. Войса лесом вешница дикай красы. Конь поміж ног сподницу гору без прилику. Иланским перьям за ёю лятуть волосы. Колеру ніжки папанака сердалику. Як Діана за метры, то с кушем, то с капачом. И да им шият папочка, что недели. Все, что ныне звоюют сарматским мячом. Приведуть у полона ткани сарматской гузели. Я ніколі не бачила іншай краіны, дзе гэтак часта пытаюцца, хто мы, куды ідзем, і шалеюць гэтак чуючы ад мудрацоў, што яны дурачкі на дарозе. У канец канцоў вельмі часта бывае, што гэтыя мудрацы звінавачваюць у празмерным спажыванні мацы і выганяюцца з гораду пад гарматы. На іх месцы прыходзяць іншыя мудрацы, якія гавораць ім, што яны малайцы, бо мудрэц гэта той, хто хваліць ува ўсім сармата. Бо мудрэц гэта той, хто хваліць ува ўсім сармат. Давай! Лацінскай ці грэцкай веры ты тут не важна. Іх маральна гульня мае дачынення да Бога. Яны тут паводзяцца так, як дзяўчынка скажа. Кірпатная куца стрыжаная росту малога. Гаспадыням належыць на золку на рынку стаять. Што шэпча гандлярцы рыбаю тая дзяўчына. А калі не дачуеш, што ты не сарматка, што сябе прапануе сялянам за лустушынкі. Господых пляжах то хадамі, то градам. Але вер мне, гэта не няшчальныя людзі. Дзяўчынка з гандляркой будзе іхнім урадам. Нават калі іх краіны на мапах не будзе. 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 Нават калі іх краіны на мапах не будзе.
калі краіны на мапах не будзе, нават калі краіны на мапах не будзе, нават калі краіны на мапах не будзе. Але наша будзе! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Набор таямнічых сыляб, як урок, задаваны у русалчынай школе на лета. Ты глясе дзяцінства і я сёння шмат аддала, каб вось гэтак шаптаць з імі у коле заклёны сакрэты. Ці мухаўцоваю лялькай пачком пахаваны сакрат. І гучыць над ім трэнас, як сура, як мантра, як прана. Гэта лета адпушчана ім, як апошняе свят, калі ім так бясхмарна, цнатліва і беспакарана. Я марыла недзе, мора, калі раздавалі, пошта цяпер едзе ракавінкі. Карали мода на море, мора моя мова, моро, море, амаре, море, амаре, моро, море, амарила недзе, море, калі раздавали, пошта цяпер едзе ракавінкі і карали. Мода сармата, вычасаныя хвасты нетутэйшых жывёлін, скручаныя вянкамі. Гэта трэба насіць на шыі, як хамуты, а рукавы аздабляюць яны плаўнікамі. Найдзівоснейшых рыбін, якіх толькі носіць вада, тут глыбіню ўсяго вымяраюць куфры. Пікната сармата гэта яго брыда, як блыха, што гняздзіцца ў спёку ў парадным куфры. Моя марыла недзе, мора, калі раздавалі, пошта цяпер едзе ракавінкі і каралі. Мода на мора, мора моя мова, мора, море, амаре, море, амаре, моро. Мора сармата — гэта пара партоў, якія яго не пускаюць без пашпартоў. А калі яго выпускаюць з цёмнай каморы, ён, як абвараны, бегае ад мора да мора. Рытуал прывітання з морам, развітання з морам, мора, мора, наўпрост кіруе ягоным гуморам. Тыдзень ляжыць на хвалях, і год жыве. Мора сармата разліваецца ў яго у галаве. Я марыла недзе. Мора сармата разліваецца у яго у галаве. Я марыла недзе.
Дякую. Теперь будет песня одного з моїх любимих гуртов Måneskin, яку я переклала на білоруську мову. Каб нам було зрозуміло. Вакол чую тисячі галасів, я не чую їхніх розмов. Гляджу у люстерка і бачу себе, як ніби в цирку я на асалоды орелях лячу. И спускаться не хочу, нават калі больш не могу. Себе адчуваю, як Божий цуд я, а потым пачвараю. Аддаю свой розум і гневно губляю. Але не скажу вам, что поза себе я, что поза себе я. Замкни меня, позбавного от веры, по-ранейшему протягну, не бояться я темры. И коли меня слышатся, забью как все, ну по-ранейшему протягну, не бояться я темры. Ты забей, наплюй на меня, не разорви я одежду, по-ранейшему протягну, не бояться я темры. Тому купляй меня, продай меня, роби, что захочешь, але только ты маешь страх темры и ночи, я не чуваю, як Божий цуд я, а потім почварю. Отдай свой розум и гневно губляю. Тому не скажу вам, что поза себе я пью за тебе, бо ты будешь с ранейшей увагою славить мое имя. А ты возьми меня, замкни меня, позбавного от веры, по-ранейшему протягну, не бояться я темры. И коли меня слышатся, забьюсь об стену, по-ранейшему протягну, не бояться я темры. Ты забей, наплюй на меня, не разорви я одежду, по-ранейшему протягну, не бояться я темры. Тому купляй меня, продай меня, роби, что захочешь, але только ты маешь страх темры и ночи, я не. Вот, вернешься, ты стомился обеими зубцами и порезами на теле. Ты один плывешь в этой чары, познаю твои следы на твари. Ты придешь, ты складешь умоленье руки. Ты придешь до меня. Ты придешь, ты складешь умоленье руки. Ты придешь до меня. Ты придешь, ты складешь умоленье руки. Ты придешь до меня. Наступная песня присвячена всім політзняволеним, які зараз знаходяться або знаходилися за кратами. Тут ви можете далі побачити фотоздимки усіх їх і тих, хто може уже їм удалося вийти. Але головне не забываться про гэта, я прошу. И писать листы. Слово, что есть поміж нами. Может быть ветром, быть может цунами. Слово тримає небес. Кажуть, можна вострить кольці. Кажуть, можна звалювати стіни, ламати сценари і системи. Кажуть,
пра слова вельмі шмат Слова кажуць. вельмі шмат кажуць, так моцна баліць, яно хоць і не бачыць. Якое яно, калі трэба выжыць, вораг народу гулкае ціша, што дзе столкі прыкметнік, калі навакол апраметная. Я не магу яго вымавіць, я не магу яго вымаліць, я не магу яго вымаць малодым, а пускай тым голадам чужым. Маўчу, вось мой матыў слухаю, што скажаш ты, мы словы на вуснах усіх паліцэкаў. Мы не належым сабе. Маўчу, вось мой матыў слухаю, што скажаш ты, мы словы на вуснах усіх паліцэкаў. Мы не належым сабе. Слухаю, што скажаш ты, слухаю, што скажаш ты, слухаю, што скажаш ты. Маё нібы цела маё складаюцца з цяжкага кроку. Голас радзімы беспальны раён, што красавіцкім нам выбегам выбухнуў. Чую, не хочу, не бачу. Дзіцячым позіркам, дзіцячай мроі. Все паўтараючы, Божа магутны. Слова маё нібы праўда мая. У адчуванні бязмежа і жахаў, у прачуванні ў слове браня, у прачуванні канца без пачатку, канца без мінулага, без нараджэння, без выходнасці, страху, знішчэння у цела, палення, без рэгенерацыі, у спевах любові да знойдзенай нацыі. Крок за кроком иду, боль у чым і навошта моя роля, как все покласти на тое, чаго і не будзе, навошта мы люди сварымся, так стой, будем ліцца камусьці важнымі, будем змагацца за кожны шанец, тут сапраўды існуе мне заўжды. Слухаю, што скажаш ты. Слоўніку сэрца майго вы не знойдзеце гвалту, слоўнік думак маіх не замкнеце за краты, слоўнік памяці, вось магчымасці сцерці не маю. Я з памяці гэтыя ўсе словы складаю. У слоўніку сэрца майго вы не знойдзеце гвалту, слоўнік думак маіх не замкнеце за краты, слоўнік памяці, вось што магчымасці сцерці не маю. Я з памяці гэтыя ўсе словы складаю. Вось мой матыў слухаю, што скажаш ты, мы словы на вуснах усіх паліцэкаў. Мы не належым сабе. Маўчу, вось мой матыў слухаю, што скажаш ты, мы словы на вуснах усіх паліцэкаў. Не, мы належым сабе. І апошняя песня ад мяне на сёння. Ну, бачыце, дождж мы прагналі. Спадзяюся, ён не з'явіцца. Трэба жыць, трэба кахаць і дыхаць.
як дыхаць цемры, знаеш, як спаць без веры, знаеш, што нам рабіць з гэтым, знаеш, што існуе пекла, знаеш, дзе з яго выхад, знаеш, што застаецца. Твои фотоздымки мяне з раўнавагі не зрушыць чаговым крынжам. Мы ўжо ўсе на дне, тут жывем, тут дышам. А крыж наш пасведчанні смерці нам што напішуць? Чарговую казку ці нас проста знішчаць? Адно ўсё, не спі, я заўсёды шукаю шчырасць. Дык дай жа мне тую магчымасць знайсці, прытрымаць кожны кут невядомасці нашай свядомасці. Той, што за кратамі, той, што за сценамі, той, што за думкамі, словамі, целамі, можа, скалечанымі і няцэлымі, але не змацнелымі, толькі змацнелымі. Так, каб мяне пачулі, кажу толькі тое, што мяне турбуе, што адчуваю, бо больш не маю сілаў хавацца ў глыбіні адчаю, у якім плыву, у якім існую, у якім плыву, у якім існую. Дякую вялікі! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Слава Україні! До сустрэчы! Дякуємо сердечно. З нами тут на сцені Тутака побывала Чорна Брова. My cieszymy się i przez moment ja je побачим jeszcze u krótkiej rozmowie z naszej siobrołką Maryją Wajtowicz, jaka czekaje u naszej festiwalnej studii, bo tu wiadomo na scenie odbywają się różne czarowne rzeczy, jakie zmieniają umowy sceniczne dla następnych wykonaniów, a Czarna Browa podchodzić już do Maryi Wajtowicz. А мы ў міжчасе згадаем пра медыападтрымку нашага фестывалю Тутака. Сёлета гэта радыё ТОК ФМ, Telewizja Bielsat, Polskie Radio Białystok, Gazeta Wyborcza, Euroradio, Białoruska Radio Racja, Krytyka Polityczna Mediaport Białorus i Kraina dla życia. I my chcemy, aby to miejsce było krainą dla życia naszej supolnej, ludzi różnych nacji, ludzi, jakie rozumieją ideę swobody, ducha swobody, jakiego wyzwalają u każdym wystupie sioniaszniego wieczora. I już zdaje się, Czarna Browa razem z Maryją Wajtowicz sustrakajem ich na tym naszym tu centralnym ekranie, już przez moment. My podglądajemy, co odbywa się za sceną, i tak, że budźcie z nami, zastawajcie się i posłuchajmy kilka na pełno szczerych, duszewnych słów, a Czarna Browaj.
якая стварыла магічны настрой у гэтым магічным месцы у барыку. Tam, zdaється, idzie media показ, пакуль увойдзем у жывы эфір нашага фестывалю. Што ж, мы чакаем, калі появяцца на экране дзяўчаты Марыя з Чорнабровай, але гэтая магія, якую вызваліла Чорнаброва, гэта факт, і, здаецца, гэтае месца, гэты лес спрыяе такой атмасферы, і цешымся, што сённяшнія выканаўцы падтрымліваюць гэты клімат. А дзяўчаты ўжо ёсць з намі. Бачым ужо Марыю. Прывітанне, Марыя. Вітаю вас, неверагодныя беларусы! Вітаю вас, паважаныя госці фестывалю «Тутака» і шаноўныя слухачы Еўрарадыё, якія, спадзяюся, падпісаныя на наш YouTube-канал Еўрарадыё Лайв і зараз глядзяць гэты стрым тыя, хто не даехаў да нашага фестывалю. Зараз да нас прыйшла Паліна Дабравольская, мы трохі паразмаўляем. Паліна, прывітанне. Мы бачылі і былі вельмі ўражаныя, што падчас твайго выступу сёння гледачы вынеслі вялікі бел-чырвона-белы сцяг. Яны развярнулі яго проста па сцэны, так? Я такога не бачыла хіба што з 2020 года. Якія былі адчуванні? Што ты адчувала? Ты ж гэта бачыла зверху, вось былі дрыжыкі, напэўна. Ну, канешне. Па-першае, дзякуй вялікі, што прыйшлі. Дзякуй усім, хто зараз з намі. Вам мае апладысменты. Дзякуй вялікі за падтрымку. Я не ведаю, можа, проста людзі ішлі з гэтым сцягам і дайшлі ў 2022 годзе тутай на фестывалі «Тутака» да нас. Спадзяюся, што калі-небудзь мы ўсе разам будзем стаяць з нашымі сцягамі на нашай роднай зямлі. Дзякуй вялікі, абавязкова гэта адбудзецца, так? Зараз вось я хацела яшчэ запытацца, я бачу, што ты спяваеш шмат песен, так, на вершы беларускіх аўтараў. І калі я не памылілася, ты спявала песню на верш Марыкі Мартысевіч «Сарматы». Што гэта за праект і як натхняюць сябе беларускія пісьменнікі? Насамрэч, што тычыцца Марыі Мартысевіч, гэта адна з маіх найулюбёнейшых паэтак сучасных беларускіх. Я раю усім пачытаць абавязкова не толькі «Сармату», а проста творы Марыі Мартысевіч. І так, гэта мой наступны другі альбом, які будзе называецца «Сарматыя». Цалкам напісаны альбом на ўсю паэму «Сарматыя», і вы чулі сёння 2 творы з яе. Як я выбіраю, не ведаю. Я прачытала і зразумела, што я не магу маўчаць, што я павінна пакласці гэтае слово на музыку. І так, напрыклад, працавала з вершам Владзіміра Некляева. Можете паслухаць песня «Запавет», сёння не было. Таксама на верш Ганны Янкуты «Купалінка», які вы сёння чулі. І верш «Слова» Алеся Плоткі таксама удзельнічаў у маёй кампазіцыі «Слова», якая прысвечана палітвязням. Дзякуй. Давай яшчэ паразмаўляем. Фестываль «Тутака» — гэта добрая нагода пабачыцца беларусам, пабачыць адзін аднога, так? Тут сёння прыехалі на гэты фестываль не толькі з польскіх гарадоў, я пабачыла беларусаў, якія жывуць у іншых краінах, нават малайцы, пахлопалі самі сабе. Як ты апынулася ў Польшчы? Твая асабістая гісторыя, увогуле, што здарылася ў Беларусі з табою? Ну, каб не распавядаць доўга, мы тут зараз, не толькі ў Польшчы, але тут на фестывалі «Тутака» ўсёй сям'ёй. З сястрой, з братам, з мамай, яны там танчылі таксама разам з вамі. Мы апынуліся спачатку ў Кіеве. Гэта было ў сакавіку, напрыканцы сакавіка 21 года, а потым я перабралася сюды ў Польшу, і вось амаль год ужо я тут. Зразумела, з-за таго, што адбываецца зараз ва ўкраіне, да мяне даехала моя сям'я, і мы жывем у Варшаве. Як Варшава сустрэла цябе? Цудоўна. Варшава для мяне, як для мінчанкі, Варшава вельмі падобная на Мінск, таму я адразу адчула сябе як дома. Дзякуй вялікі, Паліна Дабравольская.
I my dziękujemy tak samo. Z Palinej rozmawiała Maria Wajtowicz. Марыя Вайтович, Еўрарадыё, а тым часам магічная атмасфера, якую стварыла Чорнаброва тут у нас на паляне ў Барыку, праз момант пераменіць гэтую сцэну на нешта незвычайнае. Tak, można сказать просто, что это будет танцпол, ale это за мало, как так окрестить это место. Это место сустрэчы и место pełna eksperymentu, ja bym сказала. Kiedy czekajcie na energetyczny występ czerwowego hurtu, nie spodziewajcie się, ale trzeba rozruszyć swoje ujawlenie, trzeba swoje dumki rozpuścić u różne rejony, niespodziewane i nieczekane, bo przez moment tu projdzie танцавальны эксперымент. Гэта танцавальна-музычная імправізацыя супольнай міжнароднай каманды беларусаў, палякаў, украінцаў. Уявіце сабе сітуацыю, што сустракаюцца ў міжнароднай камандзе людзі з розных месцаў, з розных краінаў. Яны танцуюць, але станцуюць тое, што ім падкажуць у задачы. Праз момант тут з'явіцца дзве танцавальныя каманды, але гэта не будзе спаборніцтва. Просто кожная з іх прадставіць сваё бачанне на тэму, якую атрымаюць проста тут на гэтай сцэне. Побачым 4 імправізаваныя эцюды. Так як сказалі, уключыце уяўленне, падтрымайце гэтых адважных танцораў, якія сёння будуць змагацца з гэтымі складанымі тэмамі, якія звязаныя перадусім з людскімі справамі, з рэлацыямі, з эмоцыямі, і яны гэтыя эмоцыі тут на сцэне будуць высказваць. Так што пакуль наступныя канцэрты сустракайце нашых каханых гасцей, танцораў, якія станцуюць тут на пэўнай частку свайго жыцця. Праект «Слухай рух».
Покажи имя, ребята. Энни Пэй. Ее чойка.
La la
Serdecznie dziękuję. Przed wami wystąpili improwizatorzy, a improwizowali na różne temy. Про что dokładnie wy możecie zdogадаться. To był projekt Słuchaj Ruch. Супольный проект белорусских, украинских и польских танцоров. Spodziewam się, że dokranuli się do niekich waszych emocji, głęboko w sercu. I to był ten czas, kiedy można było oddać się niekim serioznym dumkom, przeraduwać różne sprawy u średzinie. I tak samo spodziewam się, że wy przekonali się, że można usłuchać cały ruch, a ten ruch niesie z sobą emocje, ważne emocje. No, to czergowy, można сказать, czergowa cegiełka u to, że tu taka zmienia tę prostoru, zmienia napełniaje tę poляну baryk różnym, współczesnym białoruskim mastactwem. I z miastem. A następne mastaki, słowa, wizualne mastaki i mastaki muzyczne, a już przez moment na naszej scenie, można szmat rozpowiadać про tych artystów. Ale покуль jeszcze poczekajem, nasi tancory dobieruться do Maryi. Ach, Maryja Wojtowicz czeka tak samo na swoją surozmowczyniu. Będzie rozmowa na kontekst tego projektu i może niektórym ta rozmowa wyświetlić nešto больше, kiedy byli niekie sumniewy. Tak że my czekamy, kiedy nasze kamery z translacji podkluczą się i nasi gości Skierujące i przyodkryć krychu tajemnicę, jaka odbywa się na backstage. Nie w zabawie projekt Słuchaj Ruch razem z Maryją Wojtowicz. My posłuchajmy rozmowy już A właśnie, że Jany, witajem. Maryja, jak tam настрой? Мы все тут. Прывітанне яшчэ раз. Зараз мы паглядзелі сапраўды цудоўны выступ проекта «Слухай рух». І побач са мной некалькі удзельніц яго. І вось я ведаю, што зусім побач са мной гэта Антаніна Камінская. Так? Антаніна, ваш проект называецца «Слухай рух». Я была вельмі моцна ўражана, я упершыню вас бачу, ваши выступы. Мне падалося, што гэта некія такія імправізаваныя, пластычныя, музычныя гісторыі. Але ж назва «Слухай рух». Якія гісторыі вы хочаце распавесці сваім гледачам? Пра што? Якія эмоцыі перадаць? Які емоції передати? Я думаю, що імпровізація – це дуже крута штука для тіла нашого. І наше тіло може дуже багато всього. І ми практикуємо рух разом з польськими дівчатами. Тому, не знаю, що скажи, Чей. Ten projekt zjednoczył nas właściwie dopiero dzisiaj. W większości się poznaliśmy na sali tanecznej i właśnie Słuchaj Ruch. Musieliśmy słuchać i muzyki, i ruchu, i siebie nawzajem i jednoczyć się w tym tańcu i w naszych emocjach. To nam pozwoliło zbudować taką spójną improwizację i podzielić się tym z widownią, ze wszystkimi tutaj. Дзякуй вялікі. Антаніна, я ведаю, што ты прыехала сюды з Адэсы.
Для кожнага нармальнага чалавека вайна ва ўкраіне гэта боль у сэрцы, і беларусы разам з усімі, хто тут прысутнічае, я упэўнена проста, так? Сёння сачылі за навінамі і бачылі, якія абстрэлы былі па ўсёй Украіне, і ў 5 гадзін раніцы, так, быў абстрэл Адэсы. Распавядзі, калі ласка, дзе ты сустрэла вайну і ці памятаеш ти гэты дзень? Так, я пам'ятаю цей день, бо це було 7 ранку, ми всі спали. І мене чоловік збудив і сказав, що війна почалася, що кожне місто нашої країни прилетіли ракети. І це було так, ну, ми не могли повірити в це, і тому ми збиралися, у нас була така паніка трохи, ми не знали, куди їхати на Західну країну, залишатися, і це, щоб поїхати з своєю домівки, це було такі 3-4 дні, ми думали, виїжджати, не виїжджати, що робити. Тому це дуже важкий час для нас, для нашої України, всіх людей, хто проживає зараз в Україні, і хто за межами її теж. І тому це трошки надихає, що потрібно жити, танцювати, розвиватися, підтримувати Україну звідси. І не знаю, що сказати більше. Я хочу, щоб війна скінчилася, ось що я хочу. До речі, у українців можна просто повчитися гэтаму оптимізму. Навіть під час війни недзе знаходить моц просто навіть жартувати над собою, ділитися приємними новинами, працювати далі. Як ти думаєш, ось апошнім часом нас усі спрабуюць пасварыць. Увесь час кажуць, што вось беларусы нібыта саагрэсары, не Александр Лукашенко, а менавіта вось беларусы ўсе. Ты выступаеш у такім калектыве, дзе ёсць і палякі, і беларусы, і украінцы. Ці адчуваеш ты гэтую суагрэсію, ці ты неяк падзяляеш, што ти адчуваеш ад беларусаў, якіх ти ведаеш? Ну, в мене друзі є і в Білорусі, і в Росії, тому треба залишатись людьми насамперед. І зі мною працюють, і ми всі разом, це люди, які розуміють, що це не так просто, і підтримують дуже. Тому є різні люди, є, котрі розуміють і підтримують, і ніколи собі не дозволять тих речей, які ну, а є інші люди, ми знаємо, так? Поділились трошки зараз. Скажи, калі ласка, ты верыш у перамогу Украіны і Беларусі гэтай сумеснай барацьбе з Путіним і Лукашенком? Я вірю, що настане час, коли всім буде спокійно, перестануть гинути люди, як і в вас, в вашій країні, і як і в нас, діти, люди всі. Я вірю, що настане той час, коли ми всі будемо пишатися цим перемогою наших країн. Уяві, що зараз менавіта той момент, коли можна звернутися до Путіна з нейкой промовою. Скажи йому що-небудь. Може, я не буду це казати, я не можу. Бо дуже такі відчуття, я не хочу трошки, може так, ні. Дякую велике, дякую за розмову. Гурт «Слухай рух». Слава Україні! Живе Білорусь! Дзякуй Марыі Вайтовіч, дзякуй таксама дзяўчатам з калектыву «Слухай рух» з гэтага праекту, які тут паставілі, паказвалі перад нашымі вачыма. Нейкі спосаб узрушылі, напэўна, частку гледачоў, а гэтая размова асабліва яшчэ і была пра сяброўства і пра веру ў лепшае, пра сяброўства міма розных цяжкіх складаных справаў і пра надзею, што сапраўды будзе лепш і нашае жыццё імкнецца ў добрым напрамку. Мы тут, прынамсі, у гэтае верым разам і таму аб'ядноўваемся ў гэтым месцы. А ўжо тут на баку гэтай цэлай размовы, а дакладна ў цэнтры, так склалася, бо такі гэта будзе выступ,
рыхтуюцца да свайго выступу чарговыя нашыя госці. Гэта будзе сапраўдная беларуская магія і шаманства. Проста тут у лесе, у барыку. Гэта будзе неймаверны выступ дзвюх жанчын. Беларускі паказваюць, што яны здольныя рабіць цуды. Так jest. Адна, гэта Александра Канафальская. Пачнем з ёй, таму што яна тут ад учора. І частка з вас, напэўна, мела магчымасць удзельнічаць у сустрэчы з Александрай, калі стваралі птушкі свабоды, калі называлі птушкі свабоды імянамі палітвязняў. Гэта быў такі момант з Александрай, які некаторых увёў у сапраўды момант глыбокай рэфлексіі. Я сёння гаварыла з удзельнікамі гэтых майстар-класаў. Цяжка сказаць майстар-класы. Гэта проста быў Супольная мастацкая акцыя, так. Мастацкая акцыя прысвечана проста моманту ў нашым жыцці, калі трэба памятаць, што ёсць людзі, якія падтрымкі патрабуюць кожны дзень, бо яны кожны дзень змагаюцца за сваю будучыню. А наш абавязак проста падтрымліваць усіх у гэтай барацьбе за свабоду. Александру Канафальскую, думаю, наведнікі, удзельнікі першай тутакі памятаюць з незабыўнага канцэрту і выступу яе тут, на гэтай сцэне, сёння будзе Маляваць пяском. Маляваць пяском, Але тут выступала разам з Маргарытай Леўчук, калі яна ў час першага фестывалю тут выступала і стваралі зусім новы кантэкст для гэтага места, слухаючы оперных спеваў. Сёння будзе крыху іначай, бо гэты праект, ён абапіраецца на традыцыях, глыбокіх каранях беларускай музычнай культуры. Ale tak samo spolczuje je z różnymi widami, żanrami elektronnej muzyki, bo tam doczujecie elektroniczną muzykę, IDM, AC jazz, bass, ambient, techno, digital archaika, folktronika, chillstep, etno-elektronik, future beats i insze. Одним словом, подходьте bliżej. Tutaka. Покуль jeszcze пачнем, czekajem na was, ja хочу zgadać той факт, что liderka гэтага калектыву, менавіта Руся, якая тут stories рыхтуе у свой Instagram, na гэтай сцэне пабывала неаднойчы. Яна ў пачатку 2000-х гадоў пачынала як ракменка, рок-woman і рок-каралева, выступаючы з гуртом Indigo. A u 2006 гоdzie nawet jej słowy byli cytowane u Gazecie Wyborczej. Tam było takie pytanie, ja przeczytaję ten fragment interwiu z Rusiej. Dlaczego władza nie lubi białoruskiego rocka? I Rusia odkazuje, bo język białoruski jest synonimem protestu. Jeśli śpiewasz po białorusku, to znaczy, że jesteś przeciw obecnej władzy, wyjaśnia Rusia. I dalej u tym interwiu jeszcze mówić. Oficjalnych sankcji nie ma, to 2006 rok, ale wystarczy, że ktoś z władz zadzwoni do klubu i zapowie kontrolę, na przykład podatkową. Właściciele natychmiast się wycofują. Ostatnio menedżer jednego z klubów w Mińsku przyczepił się, że mam przy mikrofonie biało-czerwono-białą wstążkę. Już tam nie gramy. A u nas, Sionia, szmat biel-czerwona-biały ściołą. Ніхто не забароніць Русі śpiewać na tej scenie. I ona u swoim projekcie razem z Aleksiejem Bućko jak szuma zaszumić wam u głowach, rozszumić ten les i będzie nam усім tak przyjemna jak nikoli. Ну что, подбирайте się bliżej sceny i witajcie Szuma!
Шчыра вітаю, шановнае спадарства, далучайцеся да нашай гіпнатычнай беларускай аўтэнтычнай музыкі. Мы спяваем старажытныя абрады. Я лічу, што гэта нашыя беларускія архаічныя паганскія феміністкі. Я збіраю жаночыя песні, якія нашы бабулі спявалі падчас цырымоній, рытуалаў. Мы гэта ўсё апранаем у электронную музыку і разам з вами вучым нешта новае пра сябе, пра сваю культуру, пра тое, як гэта і што гэта быць беларусам. І наступны трэк, ён, насамрэч, гэта такая лічылка дзіцячая, і там ёсць слова, якое паўтараецца раз-пораз. Гэта слова «далігойда». Хто ведае, што гэта такое? Далігойда – гэта сарока. Так што цяпер вы ведаеце новае слово «сарока», правда, далігойда, і зможаце нам падпяваць. Мы лічым, што ў цяперашняй сітуацыі, калі ўсё пайшло не так, як мы хацелі, мова і культура – гэта тое, што нас трымае тут. Згодныя? Жыве Беларусь! Сілка воронка далігойда, куда полетела далігойда, на Ивану двор далігойда, а де той Иван далігойда, косы клепить далігойда, на что ему косы далігойда, сено косите далігойда, а что в тых дворах далігойда, мядзяная ступа далігойда, а что в той ступе далігойда, маковое зерно далігойда, те, что я мора далігойда, красками поросло далігойда, а те, что я краски далігойда, девки побрали далігойда, а де ж ты, девки далігойда, замуж пошли, замуж пошли, замуж, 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 замуж. Одежды, краски далеко это, одежды, идем
Хочу, шановное господарство, представить вам наш талисман. Гэта лялечка, якая ездзіць з намі па ўсіх канцэртах апошнія некалькі гадоў. Гэтую лялечку зрабіла бабуля з Мікалаева, з Украіны. Бабулі 98 гадоў. І кожны раз я раблю для яе фотаздымкі з канцэртаў, з усялякіх здымкаў, дасылаю ёй, і бабуля з Мікалаева дасылае мне аўдыёпаведамленні. Русечка, як пераможам, дык парэйвім. Так што парэйвім за перамогу. Слава Украіне! Жыве Беларусь!
что, паспрабуем разом? Ёсць дзве простыя партыі. Для жанчын такая. Даруйте, холодно, спяваю мимо. Паспрабуем. Для мужчин. Хлопцы, паспрабуйма. Калі хто адчувае сябе небінарным, спявайце якую заўгодна. І дзякую. Як бачыце, гэта наша памочніца, мастачка Александра. Цудоўна, правда? Хачу звярнуць вашу увагу на тое, наколькі афігенна, гарманічна беларускі традыцыйны спеў упісваецца ў любы жанр музыкі. Хочаш, спявай з афрыканскімі матывамі, хочаш з тэхна, з электра, то рушым далей. Як мой голос добровою, як і той мой голос зачує. Да кто мяне пожалкує, як зачала родна маті. Иди, доню, вечеряти, як же
Дзякуе. Таксама маю два паведамлення. Першае, якое мяне моцна натхняе, падтрымлівае, гэта тое, што беларускія традыцыйныя спевы апошнія 10 год часта выкарыстоўваюцца ў кабінетах псіхатэрапіі падчас музычнай і арт-тэрапіі. Уяўляеце, нашыя старажытныя песні лечаць душу. Так што набірайцеся, слухайце, аддавайцеся майму голасу. І другая заўважная такая дэталь, вось звяртаючы ўвагу на дыялектныя словы, з якіх складаюцца беларускія традыцыйныя спевы, я вылучыла вельмі цікавую рысу беларускага нацыянальнага характару. Як вы думаеце, як у даўнія часы беларусы называлі каханне, вось любіць, кахаць? Хто-небудзь ведае? Кахаць беларусы казалі, што я цябе люблю, я цябе жалкую. Жалкуваты – гэта любіць. То бок спачуваць адно адному, састрадаць. Быць побач, быць разам. Так што дзякую, што мы сёння разам!
жаночая песня. Девки, гатуйцеся. Міжикамора, там, де сонце святило. Там, де сонце святило, молода світочка ходила. Пережимає новенький. Пережимає новенький. Я вчора же были повненький. Вчора же были повненький, я сегодня пустенький. Вчора же были повненький, я сегодня пустенький.
już mam blisko do końca i to problema, что выбрать. Ой, чего сидишь, дай чего и плачешь, молодая ганочка. Ох, чи жаль тобі, татко родного, ще й подвор'єчка його. Дякую, шановне господарство. Наш сет падыходзіць да канца, да фіналу. Я хочу прапанаваць вам зрабіць выбар, бо беларусам мала даюць гэтага ў жыцці, рабіць выбар. Мы толькі вучымся з 20-го. То выбірайце, ці вы хочаце такую узнёслую малітву, замову, праплакацца, ці вы хочаце жорсткага тэхна. Жорсткага тэхна. Окей. Гэта песня з нашага новага рэлізу, яна называецца «Хатка», і яна вельмі папулярная сярод дыяспары, таму што там такія словы: «Добрый вечар, холодная хатка», «Няродная матка».
і гэтак далей. Ведаеце, мы цяпер беларусы як цыгане жывем па розных краінах па чуть-чуть, па крошач, па крышку там, сям. І вось мы вандруем з гастролямі, распавядаем пра Беларусь. І што хочу сказаць, нягледзячы на тое, вось маё адчуванне пра Польшчу, нягледзячы на тое, што Польшча беларусам не родная матка, яна вельмі, вельмі цёплая, за што я шчыра удзячная Польшчы. Дзякую вам, суседзі поляцы. Можете нам на сцэне зрабіць чырвонае святло, як у чысцілішчы, каб было чырвонае ўсё. І больш цемры. Аддамося тэхна. Добрый вечер, холодная хатка, народная матка, не пытается тевой трясать кошки, народная матка.
Щиро дякую, було так класно. Спадзяюся, мы вас не напужалі сваім тэхна. Ведаеце, мы лічым, што максімальнае хуткае пападанне беларускай культуры на еўрапейскія танцполы гэта менавіта тэхна. І гэтаму будзе прысвечана праца наступнага году нашага праекту «Шума». Так што спадзяюся на вашу падтрымку. Хочам зайсці на еўрапейскія танцполы. Помолимся. Йо-йо, дверне, Боже, хмарош, де на чажо жесто, Йой там, де борода теж. Йой там, діваки чигири, вати. Дай не моє єжикальо, жечеки, кабавиє прати пелю, жечеки. Йо-йо, дверне, Боже, хмарош, де на чажо жесто, вороно. Yo tam
Dziękuję. Дякуем і віншуем усім нам гэтай сустрэчы. Гурт Шума. Сёння дуэт Шума. Пры мастацкім суправаджэнні Александры Канафальскай, якая таксама тут вам дзякавала за гэтую сустрэчу. Гэты візуальны бок канцэрту, але перадусім містычная музыка, цудоўны голас Русі і ваш дуэт. Дзякуем сардэчна за гэтую вашу прысутнасць, падтрымку. Кожны... Сапраўдная беларуская магія, пракаветная ў гэтым Я маю такое бару. пачуццё, што кожны гук у выпадку Русі мае значэнне, і яна сёння гэтага даказала. І ўжо праз момант пачуем яе таксама ў інтэрв'ю, але пакуль інтэрв'ю з Русяй, пакуль пабачым яе на тэлебіме, маем яшчэ сустрэчу з нашым сябрам. Марыя ўжо сустракае Тамаша Суліму, а Тамаш Суліма у важнай справе. Ja jeszcze na polskiej mowie skażu. Przed nami Tomek Sulima. Wiemy, że też są z nami widzowie w transmisji, ale też tutaj w Boryku nasi przyjaciele, którzy uczą się dopiero języka białoruskiego, więc parę słów po polsku. Tomek Sulima opowie o ważnej sprawie, która też w jakiś sposób jedna nas Polaków, Białorusinów, ale i Ukraińców. Марыя? Белорусы, родненькие, ці вам не холодно там? Калі холодно, вы греетеся так, вось просто трэба ўсім разам абняцца, пацалавацца, вось, адчуць тое, што мы разам. Я хочу вам представить человека, які стаіць зараз побач са мною. Гэта старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў на Падляшшы, таксама ініцыятар збору сродкаў на беларускі байкатар Тамаш Суліма. Прывітанне. Прывітанне. Прывітанне, сябры. Вы тутака? Адгукніцеся. Я таксама тутака. Усе тутака. Калі ласка, Тамаш, распавядзіце, што гэта за ініцыятыва беларускі байкатар, на што вы збіраеце сродкі? Ну, пачну з гэтага, што я ніколі не думаў, я пацыфіст у мірны час, я ніколі не думаў, што буду збіраць грошы на зброю. Але калі патэлефанаваў мне Славек Сіракоўскі з ідэя за сваёй ініцыятывай падтрымаць Украіну, украінцаў, я не мог адмовіцца. Мы добра ведаем, што зараз адбываецца в Украіне, добра ведаем, што смелыя мужыкі з палка Каліноўскага змагаюцца як Кастусь за нашу і вашу свабоду, нельга было адмаўляцца. І таму стварылася адмысловая беларуская скарбонка. Дастаткова узяць у рукі смартфон. Калі ласка, сябры, даставайце смартфон, адшукайце Байрактар для Украіны, нажимайце, хто 5 злотых, хто 50, хто 500 злотых. Гэта важная справа. Зараз так і трэба. У нас ужо амаль 16 мільёнаў злотых. Беларускую скарбонку падтрымала ўжо 500 чалавек. Ну, я спадзяюся, што нас тут больш як 500 чалавек. Сябры, гэта зараз важна. Гэта пра нашу свабоду таксама. Я нагадаю, што зараз ва Ўкраіне ваююць не толькі байцы з палка Каліноўскага, шмат беларусаў проста паехалі падтрымліваць Украіну. Шмат беларусаў засталіся ва Ўкраіне, тыя беларусы, якія з'ехалі, хаваючыся ад беларускіх рэпрэсій ва Ўкраіне, яны не хочуць з'язджаць, яны хочуць дапамагаць. Скажыце, калі ласка, вось як вы ставіцеся да таго, што адбываецца зараз у інтэрнэце? Мы бачым, што пачаліся нейкія, прабачце, вось гэтыя улюбёныя бульбасрачы, так? Вось, пасля той кансалідацыі, якой мы дамагліся ў 2020-м,
зараз пачынаюцца нейкія разборкі. Полк Каліноўскага, Байсол, Байпол там, так? Як вы на гэта глядзіце і да чаго вы заклікалі беларусаў сёння? Я лічу, што самае галоўнае, што тутака таксама Беларусь. Беларусь гэта перш за ўсё беларусы. Беларусь гэта не Лукашенко, гэта не ОМОН. Гэта беларусы, таксама і якія зараз змагаюцца за свабоду ва ўкраіне. А ўсё астатняе гэта проста нейкі шум, ён заўсёды бывае. Самае галоўнае зараз это стаць на правільным баку. Так? Мы зараз стаім на баку Украіны, і нам гэта таксама зразумела, як беларусам Падляшша. Я беларус Падляшша, які тут радзіўся, я дасканала ведаю, у чым справа, і тут нейкіх тонкасцяў няма. Ты проста за Украіну або супраць Украіны. Гэта тут няма другіх варыянтаў. Дзякуй вялікі. Тамаш Суліма, падтрымаем. А да нас зараз падыходзіць Руся. Сустракаем Русю і Александру, якія толькі што былі на нашай сцэне, на сцэне фестываля Тутака. Руся, як твае справы? Як склаўся твой лёс пасля таго, як ты з'ехала з Беларусі? Дзе ты зараз? По-рознаму. Я пажыла ў Киеве, цяпер жыву ў Грузіі і дагэтуль не ведаю, дзе мой дом па шчырасці. Вось так матаюся па свеце з дачкой, са спевамі, спадзяюся дзе-небудзь адчуць сябе, гарманічна. Мне вельмі не стае дому. Што ты робіш вось у цяжкія моменты, калі наплывае гэтая ностальгія, калі цягне дадому, так, як ты проста ратуеш сябе ў такія моманты? Саджуся, думаю, плачу і спяваю. Рано, рано, де зайду на гору рано. І таким чынам сябе падтрымліваю беларускай песняй. Гэта праўда. Сёння з табой твоя сяброўка Александра, якая рабіла неймаверную такую мастацкую імправізацыю, так, на сцэне з пяском, з пер'ямі нейкімі, вось такія прыгожыя малюнкі былі. Давай пазнаёмімся трошкі, Александра, распавядзі пра сябе, адкуль ты такая ўзялася? Таксама з Беларусі і таксама, можна сказаць, уцекачка. Так. З дзеткамі? Так, з дзецьмі. Больш за год жывем у Польшчы. І вельмі ўдзячныя Польшцы за то, што яна нас прыюціла. Фестываль Тутака для вас гэта што? Ой, для мяне гэта дзве рэчы. Першая, гэта мая ностальгія па Басовішчу, бо раней, калі хто не ведае, я спявала рок-музыку, і Басовішча гэта была пляцоўка, якая зрабіла з мяне зорку. Я тут прыехала, упершыню паспявала на беларускай мове, пераклала тэксты, было суперфайна. То Басовішча гэта калыска маёй рок-ідэнтычнасці. А другая думка пра Тутака, гэта, ведаеш, вось, я там раней была рок-спявачкай, цяпер электронная музыка, было Басовішча, цяпер Тутака, і неяк так побач мы крочым па жыцці, Басовішча змяняецца на Тутака, там індыга на шуму, гэта для мяне вельмі знакавае месца. Так што я шчыра ўдзячная, што ёсць магчымасць прыехаць пашумець сёлета на Тутака. Дзякую, сябры. Ты падчас выступу распавяла нам пра свой талісман, праз гэтую ляльку, якую падаравала табе 98-гадовая бабуля, так? Вось распавядзі яшчэ што-небудзь пра яе, ваш кантакт, як вы пазнаёміліся з ёй? Мы пазнаёміліся з ёй праз майго блізкага сябра. Гэта чалавек, які займаўся гісторыяй Украіны, але мы пазнаёміліся, ён пачаў займацца дыджэйнгам. І вось мы бабулі ставілі трэкі, што паглядзі, вось які мікс запісаў ваш унучак, вось якія прыгожыя трэкі, ён сам нарэшце пачаў пісаць. І тады бабуля так расчулілася, што сказала: ведаеце, вось вы выступаеце, людзі смотрат, трэба, каб не смотрэлі, трэба ляльку зрабіць. І зрабіла нам такую ляльку. І гэта, канешне, балючая тэма. Заўсёды, калі адкрываю навіны пра Украіну, бачу там Мікалаю, думаю пра бабулю, тэлефаную ёй, там пішу паведамленні, і вось лялька яе вельмі цешыць. Так што я шчыра ўдзячная, сябры, што вы дазволілі зрабіць фотаздымкі са сцэны, паказаць гэтую ляльку да бабулі. Ужо адправілася фота, і jutro зранку яна мне запіша аўдыё: Русечка, пераможам, парэйвім. Абавязкова пераможам.
порыве. Я нагадаю, что сегодняшний концерт, трансляцию можно глядеть на YouTube-канале Еўрарадыё Лайв. Калі ласка, подписывайтесь, каб больш людей могли бачыць, что тут отбывается, и сачыце за нашими стрымами. Мы працягваем наш фестиваль. Таксама варта дадаць, што можна глядзець нас на YouTube-канале фонду Тутака, а таксама «Страна для жизни». Прывітанне ўсім, хто глядзіць нас праз інтэрнэт. Дайце шуму трошки. Так, каб у трансляції почули нас тут усіх у Борику. Руся распавядала пра своеасаблівую пераемнасць ідэяў. Яна распавядала пра тое, як стала зоркай на фестывалю Басовішча. Яна тут перамагала ў конкурсе ў 2003 годзе, а я сказала Змітру, што гэты значок і сімвал менавіта з фестывалю Басовішча 2003 года. Зусім выпадкова так атрымалася, але з біл-чырвона-білым сцяжком. Гэта важнае, бо гэтая ідэя для нас застаецца аб'ядноўваючай і ёсць з намі пастаянна. Не ведаю, бо не помню і не праверыла, ці ў 2003 годзе Lawon Wolski wystupał na tej scenie, ale wiarygodna, że z niekim swoim hurtom, a było ich szmat, z jakimi wystupał tu u Boryku, pobywał tak samo u tej czasu na festiwalu Basowiszcza. Pobywał nieodnojczy, jość i sionia, chociaż ta festiwal tu taka i dobra, że jość taki festiwal. Festiwal abudżanych, jakich zaraz u nas od serca abudżywać będzie nadalej Lawon Wolski. А мы будем обуджаться с нашим вокличем «Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь!» Что ж, сустракайте! A, Jany skazali czekajcie. Dyk poczekajem jeszcze. Poczekajem najlepszego momentu, kiedy usie muzyki będą podrychtowane, i kiedy my razem zakliczam tut, to jest imię. Użo? Usie gotowy, tedy sustrakajcie! Lawon Wolski! Добрий вечір, привітання всім. Можна одразу підходити ближче до сцени. Приємно вас усіх тут бачити. Тутака. Ну і ми починаємо. Окей, тут усё окей, толькі дыхаць мне з кожным днём цяжэй. Паветра зусім няма, колькі не ўдыхаю, усё дарма. Глядзець на брудны горад і крэмзаць мемуары не варта вачэй і не варта рук. І я гляджу на зоры, і я гляджу на хмары і слухаю власнага сэрца стук. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне лапы песнёю, падымі мяне паветраны шар. Лететь над зямлёй, лететь, бачыць варагі, бачыць 100 дарог. Глядзець на мяне, глядзець, сонны позіркам будзе мой народ. Нешта вырашацца, прыспеў на пэўны час, паветрам свабоды дыхаю я. Узніціся п'яны праца і 100 неадкладных спраў, якія 100 разоў я адкладаў. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне лапы песнёю, падымі мяне паветраны шар. Якай вы казалі мне пра няўдзячны лёс і пра сумны фінал. Але бачу неба я, дыхам небам я, неба як кранаў. Падымі мяне понад зямлёю, падымі мяне ў светлы абшар, падымі мяне лапы песнёю, падымі
Sabry! Z nami są Dania Malborska! Jak przychodzili k nam partyzany, gamanili lasy i poляny, gamanili lasy i poляny, jak przychodzili k nam partyzany. И мы мяли ее, а-ля, нас не спынить, а-ля, нас не стремать. И дальше сноку дали деться, откопать кулемет. И дальше сноку дали деться, стрелять. Мы партизаны, лесные браты. Мы партизаны, с войной бригады. Мы партизаны, любим наш край. Очистим наш край от чужинских злай. Люди, не прибавки, расползутся на все, на четыре боки. И будут ради ему свое вызволять, скидать бандуки, скидать огняки. Мы партизаны, лесные браты. Мы партизаны, с войной бригады. Мы партизаны, любим наш край, очистим наш край. Ай, твой край! Партизаны белорусские СНД! Партизаны, лесные браты. Мы партизаны, с войной бригады. Мы партизаны, любим наш край. Очистим наш край от чужинских злай. Дякуем! Живе! Ломай сценарий, ломай схему, ломай структуру, ломай систему, ломай сценарий. Система своє розкручує коли, как ти був душою і серцем кволи. Система свою запускає машину, как ти був гендой, машини з пружиной. Система свою робить роботу, как ти був маленьким, науклівим і старой. Система пише свої закони, как ти все життя прожив, як притомний. Ламай сценарій, ламай схему, ламай структуру.
життєве і співає, і вічні прощастя, і радость співає. Система рахує і забиває, і пісні просвітлення завтра співає. Ламай сина, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай сина. Яны сцэнарны словы маюць, калі не ты, дык цябе зламаюць. Яны табе падрыхтуюць шчасце, душыцца ў чэргах, пусіць і красці, сварыцца з жонкай, марнець на працы, не нарывацца, не вытыркацца, у цемры жыць і загнуцца ў цемры. Ламай сістэму, ламай сістэму, ламай сістэму, ламай сістэму, ламай структуру, ламай систему, ламай систему, ламай систему, ламай структуру, ламай систему, ламай систему, ламай схему, ламай структуру, ламай систему, ламай систему. Дякую! Ну, гэта вы атрымалі інструкцыю. Жыве Беларусь! Зараз парафразую. Ну, як адчуваеце сябе наогул? Все класна? Ну, выдатна. Можа, мы крыху не ў фармаце этого фестывалю? Прабачце, калі ласка. Ці ў фармаце, все нормально? Ну, класна. Недавно быў юбілей Купалы, вось зараз парафразаванне класікі будзе. Разумееце, якая песня? Насамрэч, мы павінны так крычаць гэта, каб пачулі па той бок мяжы. Тут досыць недалёка. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь!
Живе Беларусь! Классно. Сто гадоў самоты, невядома, ці то вера ў воскрэсне. Солнце над болотом, за колючим дротом здратовали песни. Где ты, мой свет? Где ты, мой край? Где ты, мой смех? Кто тебя скраў? Мое каханье, покажи мне шлях додому. Мое каханье, не давай мне упасть долу. Мое каханье, вечное блуканье, и никто тебе ничего не пораить. Тут конфликт локальный, и все схильные образить и поранить. Хочешь беды, можешь попить мертвой воды, черный крынец. Мое каханье, покажи мне шлях до дому. Мое каханье, не давай мне упасть долу. Мое каханье, мое каханье. 100 гадоў самоты, 100 гадоў гульні ў самаабарону. Вораг кіне змовы, сабраў звера, пераўтворыцца раптоўна. Ён прынесе шарай парой, шару дале чорнай вадой. Маё каханье, покажи мне шлях додому. Мое каханье, не давай мне упасть долу. Мое каханье, покажи мне шлях додому. Мое каханье, не давай мне упасть долу. Мое каханье, мое каханье. Дякую. Ну і застаецца толькі яшчэ раз пажадаць, каб мы сабралі грошы на гэты байрактар, таму што гэта вельмі істотна. Дапамога ўкраіне, самі разумееце ўсё гэта. Давайте этим будем займацца, добра? Слава Україні! Зараз песня, яка присвячалася одному «Живе Беларусь». Ну, зараз песня, яка тепер раней присвячалася одному чоловіку, просто зняволеному ні за що, тепер вона хутчэй за все присвячається цілій країні. Починаєшся ранком, а
Ты вдыхаешь на полные груди, а поветра нема. Ёсть турма, ёсть турма. А ты натыкайся на стену, а я на тебе. А ты подаешь в бездань, а я в тебе. А ты выключаешь светло, а я на тебе. Як на войне. Як на войне. Як на войне. Як на войне. Что застанется, коли попел покрые усё? Что застанется, коли ветер развее усё? Что застанется, коли скончится усё? Только любовь. Только любовь, только любовь, только любовь, только любовь, только любовь. Только любовь. Дякуємо. Дякую, сябри. Дякуємо! Зараз ми зграємо кавер-версію пісні такого старого білоруського гурта, який виступав в масках завсюди. Вось, і гэтая песня была напісана у 2000 ці 99 годзе, але дагэтуль, на жаль, актуальная. Ну, паслухайце, яка ласка. Усюди, завсюди, правдива свобода. І сьогодні, і потім правдива свобода. Кривдою і потом правдива свобода. Правдива мой смерть. Гуантанамера, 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 Гуантанамера.
Дякую! Ви не стомилися ще, ні? Настрой нормальний, так? Іграємо далі. Угадайте карти геополітичні, добре? Це я вам зараз покажу. Зараз покаже. Добре, тоді є ще одна кавер-версія на пісню гурта з цією таємничою назвою Z. Раз, два, три, запрошаю вас, шабры, на рынок, на где базар, где нет дорогих товаров. Эй, гудбай, продается целый край, огороды и сады, вёски, речки, городы. Пошагай, с ноги уходит край. Эй, соседи, смашно есть на обеде, смашно, будет смашно, так давай гаражи, да чужаку и хатку свету продадут на рынку гэты. Раз, два, три. Продали! Айнс, вайнс, молотка уходит в край. Наши хаты, дети, жёлки, это все теперь чужое. Ага, не поспели нифига. Спали, еле спали, паратрупер, хали-хали. Раз, два, три. Продали! Живи Беларусь! Все нормально, не стабилизируй, классно все, так? Добре.
ах ты пекельным, ах ты пекельным. Да не поспешно, как закон природы, жизнь я буду вечно, дороги народу. Один месяц шагают вельми, ах ты пекельным, ах ты пекельным. Да не поспешно, как закон природы, жизнь я буду вечно, дороги народу. Один месяц шагают вельми, ах ты пекельным, нравится патентом. Дякуємо! Живе Білорусь! Дякую всім, хто приїхав отсюль, хто приїхав сюди з далеких розних країн, каб послухати цей фестиваль і наш концерт. Ну і тема імміграції, вона була актуальна ще з далеких 90-х, і ось старая песня на гэтую тему, яка вечно актуальна, на жаль. Мы спадзяемся, што праз год-два яна папросту ляжа ў музей гэтай песні. Нахиляется долу невысокое небо, нахиляется долу, пахнет шерой и жой, надыходящий рад, пахнет дымом и хлебом, надыходящий рад, пахнет влагой чужой. Бывай, мой родный край, бывай, мой родный город, бывай, мой бренкий брат, бывай, мой любый город. Носки старі орели, пивах не догорели, носки старі орели, от воды до земли. Вивлю степи надели, дня метали темы, на якой параллели, на яким кораблі. Бывай, мой родный край, бывай, мой родный город, бывай, мой бренкий брат, бывай, мой любый город. Мой опошний троллейбус по проспекте поедет, загрукоча у ночи. Мой опошний трамвай до наптусної зустрічі пройде пару стагоддів, пройде пару стагоддів, а покуль що бывай, бывай, мой родный край, бывай, мой родный город, бывай, мой бренкий брат, бывай, мой любый город, бывай, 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 бывай.
Дзякуем. Але ўсё роўна фінал будзе вельмі светлы і шчаслівы. Хто б там чаго не казаў і хто б там чаго не думаў. Правда? Правда? І трэба ў гэта верыць і набліжаць перамогу ўсімі магчымымі сіламі, збіраць грошы на байрактары, думаць пра лепшае і слухаць нашыя песні. Раз нейкі мы час пасмяемся з цяперашніх нас, паглядзім назад, у смузе патануў далягляд. Але толькі не думай і не кажы мне, што нешта было дарма. Ціхую казку шепчуй спалі, мы з тобой з ним героя у нашай зямлі. Ціхую песню грае вясна, нас з тобою героі бачаць у снах. Усё пра мяне ці згадаюць цябе ды мяне, калі на дне усміхнемся красуні вясне. Але толькі не думай і не кажы мне, што нешта было дарма. Ціхую казку шепчуць палі, мы з тобой з ним героя у нашай зямлі. Ціхую песню грае вясна, нас з тобою героі бачаць у снах. Ціхую казку шепчуць палі, мы з тобой з ним героя у нашай зямлі. Ціхую песню грае вясна, нас з тобою героі бачаць у снах. Дякую! Дякуем! Живе Білорусь!
Ну што, яшчэ адна ці дзве песні і ўсё. На жаль, сёння. На жаль. Мы спадзяемся, што мы вам даем надзею і што вы з гэтай надзеяй ідзеце ў далейшае жыццё і будзеце змагацца з гэтымі ўсімі, з гэтым всім папросту абсалютным злом, з якім мы маем сёння сутыкненне. Жыве Беларусь! Слава Украине! Яшчэ не ўсё. Яшчэ не дзякуйце. Яшчэ дзве песні. Ну, давайте зараз, может быть, повеселее что-нибудь, так? И будем колбаситься, як в нормальные довоенные часы, так? Потому что мы так само повинны быть нормальные, в нормальном здоровье, в нормальном тонусе. Давайте. Не будзе горача у лютым, калі будзе ў ліпені не халодна, калі на топе будзе мне самотна, глядзі, не забывайся на мяне. Спяванне песні пра каханне, каханне, спяванне песні пра каханне, каханне. Калі за мною санитары, мою гитару им не отдавай. Гляди, отдавай мою гитару, возьми мою гитару и спевай. Спевай песни про каханне, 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 каханне. Моя удача зноку плача, і знову мне гамон някай, някай. Пакуль трупі труба, і очі бачать, співання пісні про кака. Співання пісні про каканье, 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 La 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 la.
Ну і гэта практычна ўсё на сёння. І толькі одна песня застаецца. Мы ўжо не будзем рабіць все этой капіталістычныя рэчы, шоу-бізнес. Апошняе. Дякую. Мне подаровали такі значок. Хочу сказать что-нибудь? Дякую. Подаровали такі значок з пагоняй. Щиро дякую. Не ведаю, як зовут дзяўчынку. А гэта ўсяму гурту. Мы павесім на... Там, дзе мы рэпетуем, павесім на сценку і будзем маліцца на яго. Песня менских, городенских, витебских, берестейских дворов и подворотней. Коли раптом чуешь коммунальные баки, житё тебя возьмет петлю. Зразумеешь штаны, что три шарабаки поранейшему тягнут землю. Коли выйдешь в город и залезешь в горы, и с людьми усталюешь контакт. Зразумеешь штаны, что и сёння, и учора наше место на дроге так. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, шагай не расстала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, ты не шагай. Я была Галилея и Баба Марлея, не была Сальвадора Дали. Ни Ленина, ни Леннона, ни Карла Линнея, какие шарабаки были. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, шагай не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, ты не шагай. Как любить Беларусь, нашу милую маму, треба в розных краях побывать. Зразумеешь, штаны под твоими ногами, так слоны нерухомо стоять. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, шагай не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, ты не шагай. Эй, ла-ла-ла-лай, ты не шагай, шагай не достала. Эй, ла-ла-ла-лай, никто не шагает, и ты не шагай. Вы, эй! Jeszcze raz, Классно! Эй! Uno, dos, tres, cuatro, эй! Ла-ла-ла-лай! Ты не шагай, шагай не достала. Эй, ла-ла-ла-лай! Эй, ла-ла-ла-лай!
тимпані гітарист Павел Трипусь, бас Павел Кшещук і Марцель Плішерович на бубнах. А так само Левон Вольський! Дякую! Живе Білорусь! Слава Україні! Не як ціха стала на публіцы. Гэта магчыма ўвогуле пасля такого Ну, канцэрту? галасней! Якія у вас патрабаванні? Чаго вам трэба? Мы мусім звярнуцца ў бок Лавона, паглядзіце, што гавораць ягоныя вочы. Ён яшчэ вернецца. Левон Вольский! Левон Вольский! Сустракайце! Живе Білорусь! Ну і апошняя песня. Так, на сёння наша апошняя, а пасля нас яшчэ будзе іграць адна дзяўчынка, вельмі перспектыўная. А гэтую песню, Яна, табе прысвячаем мы зараз. Простые словы, простые речи, хлеб на столе, полымя в печи. Это так просто, это так добро, як с головою залезть и под ковдру. Простые словы, простые речи, простые словы. Простые речи, притемком синим зимовой порою у доме батьковским усё так знайомо. Ёсць чым согреться, ёсць где сховаться у доме батьковским у матчиной хате. Простые словы, простые речи, простые словы, простые речи. Усё так надейно, усё так грунтовно. Что тут додать? Хіба что ничего. Можно жить далее, день прийде новый. Добраныш паненки, добраныш панове. Простые словы, простые речи. Простые словы, простые речи. Паша! Простые речи, простые словы, простые речи. А теперь давайте зробим так, як ми любимо, добре? Давайте ви проспіваєте эту песню громчей за нас. А потім ми під'єднаємося до вас і зробимо як у нормальному таким білоруським костюлі. Добре? Давайте проверим, чи ви ведаєте ви слова этой песни. Раз, два, три и...
Усё выдатна, толькі крышачку грамчэй трэба. Трэба паддаць дэцыбелаў на пару ўзроўняў. Яшчэ раз. Раз, два, три, і... Все классно. Вот так і так будем зараз працягваць. І потым з намі, добра? Добра, вось так, настолькі... Яшчэ можна падняць на один узровень. Раз, два, три, і... І працягваем! Простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы, простыя словы, простыя рэчы. Дякую вам! І до наступних зустрічей! Завсюди раді вам підняти настрой. Дякую, сябри! І живе Білорусь! Живе! Беларусь! Живе! Беларусь! Живе Беларусь! Вы цудоўныя сябры, і дзякуючы вам гэты фінал канцэрту Лавона Вольскага быў незабыўным. Дзякуючы таму, што стварылася тут супольнасць. Такая, якую чакаем тут кожны раз, калі сустракаемся ў гэтым месцы. І зараз, пасля гэтага цудоўнага фіналу, хочам, каб вы пабачылі ўсіх людзей, ну, амаль усіх не збярэм, якія працавалі, каб гэты фестываль адбыўся ў такім фармаце, якім ён ёсць. Хочам, каб з вами разам святкаваць нашу сустрэчу. Запрашаем арганізатараў фестывалю абуджаных тутака, тут на сцэну, каб адным супольным жэстам сказаць дзякуй вам усім, але помнім, што гэта не апошні момант сённяшняй нашай сустрэчы і фестывалю. Павел Станкевич і ўсе сябры запрашаем на сцэну. Тутака! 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 Пабачце, якія гэта маладыя людзі! Дякуй! Паверце, што яны радуюцца і цешацца з гэтай сустрэчы не менш за вас. І мы разам з імі. Пакуль гэты момант надыдзе, калі разыдземся, мы яшчэ маем да вас такі заклік, бо ў нашых галавах адна думка. А гэта думка менавіта такая. Хочам, марым і лічым, што гэта здзейсніцца, што праз год фестываль абуджаных тутака будзе месцам сустрэчы усіх беларусаў, нягледзячы на тое, у якім месцы пражываюць, дзе эмігруюць, дзе жывуць, дзе затрымаліся на момант, на хвіліну, на даўжэй. Хочам, каб гэтае месца і той час, калі адбываецца фестываль тутака, стаў нашым месцам супольнай сустрэчы. Заахвочваем таксама і тых, хто разам з намі у трансляцыі ў інтэрнэце, каб праз год мы ўсе сустрэліся тут, на паляне, барык пад гарадком, каб разам святкаваць тутака. Запомніце гэту ідэю, а яшчэ, можа, скажам по польску, żeby wszyscy zrozumieli. Za rok marzymy o tym, abyśmy się wszyscy spotkali, wszyscy Białorusini, jacy
żyją w różnych miejscach, w różnych krajach, abyśmy mieli swoje miejsce spotkania. I chcemy, żeby to właśnie Boryk był tym symbolicznym miejscem. A więc do zустрічі, праз год. Я маю тільки одне питання. Я маю тільки одне питання. Чи, напевно, ми тутака? І я довіряю, що праз год так само. Gdzie? Дякую. Дякую і вам. А ми можемо разом зараз уже праз момент запросити, коли є така енергія, запросити апошню гостиню, артистку, мастачку, виконавцю, яка тут на гэтай сцені офіційно музично розвітається з гэтым нашим фестивальним розгаром. І гэта мала дає енергія, нехай буде для її так само доброю підтримкою, бо гэта мужная дзяўчына. Мужная дзяўчына, якая так само лічыць на ваше самае лепшае ўспрыманне гэтую сустрэчу тут у Борыку. Так што можам закрычаць разам усе імя гэтай артысткі. Молодь, молодь. Ці вы ведаеце, хто выступіць наконец? Ведаеце, хто выступіць? Давайте разом заклічам. Іва Сапіва! А ми вже бачимо, що з Марією разом чекає свого моменту у нашому ефірі. Не музичного моменту, а моменту розмови. Покуль Іва тут подрихтує місце, подрихтуємо Іві місце, з Марією уже Лавон Вольський. Запрошуємо на коротку розмову. Так, мы снова с вами. Не было Галілея и Боба Марлея, але Лявон Вольскі, здаецца, быў, ёсць і будзе заўсёды. І так само, як сёння, я просто атрымлівала такую асалоду, гледзячы на тое, як вы адрываецеся. Так было і 5 гадоў, і 10 таму, і 20 хіба таму, так? Не было? Напэўна, так. Напэўна, было і 20. Лявон, вось што ты адчуваў увогуле, калі ты бачыш, што вось год з году у сябе ўсё роўна столькі слухачоў, столькі людзей цябе любяць, крычаць «Жыве Беларусь», што ты вось адчуваеш, калі ўсе так гучна, каб пачулі нават на тым баку мяжы? Ну, што я магу сказаць? Я ўсіх люблю. І класна, што вы разумееце мае песні і падтрымліваеце мяне, а я вас падтрымліваю. І мы просто абменьваемся энергіяй. Дзякую вам. Цікава. Аднойчы у інтэрв'ю вы мне сказалі, што... Так, усё, будзем на «ты». Ты мне сказаў, што першы раз, калі ты адчуў сябе знакамітым, гэта было ў электрычцы, калісьці даўно, калі ты пачуў, што нейкія там кампаніі, хлопцы граюць песню, спявай мне песню пра каханне. Сёння тут усе узгадваюцца пра тое, як праходзіла басовішча, так, у нейкія успаміны, там, гэтак далей. А ты памятаеш сваё першае басовішча, і, можа, нейкая гісторыя была, якая ось урэзалася ў памяць? Першае басовішча, оно было вельмі такое цікавае, таму што тут з гарадку людзі прыйшлі проста адпачыць. Яны расцялілі такія покрывы, розныя пледы, поставілі гарэлачку піва. Сем'і прыйшлі адпачыць проста. Вось. Гралі тады мы, гурт «Уліс» і «Грамада». Ну, гэта быў такі, як бы не скажаш, што рэгіянальны фестываль, это было нешта такое вельмі местачковае, але это было вельмі цёплае, такое вельмі цікавае, насамрэч. Што там было такога адмысловага? Тое, што было халодна, як сёння, а тады інструменты былі не настолькі дасканалы, і у гурта «Уліс» разладжвалася ў славы корані гітара, таму што фендер разладжваецца, калі тэмпература нізкая. Ну, а так было ўсё класна, ўсё было як на ўздыме, ўсё прайшло. Як табе фестываль «Тутака»? Ну, паглядзім, фестываль «Тутака» толькі другі год спаўняецца зараз, паглядзім, ці ён вытрымае там 3-годдзе, 5-годдзе. А так прыемна ўдзельнічаць. Я пакуль не разумею фармату фестывалю, але як бы класна, што людзі ёсць, што беларусы збіраюцца выдатна. Вялікі дзякуй, Лявон. Спадзяемся, што менавіта так і будзе. Фестываль «Тутака»
Я нагадаю, што ўвесь гэты стрым можна глядзець на YouTube-канале Еўрарадыё Лайв. Падпісвайцеся, калі ласка. І там жа можна будзе паглядзець у запісы, як таксама на платформе фестываля Тутака. Дзякуй вялікі. А мы дзякуем таксама Марыі Вайтовіч, якая разам з намі была на бэкстейджу. Ну што, вы гатовыя? Гатовыя? На фінальны акорд. Гэта по скриптам Лавона Вольскага вельмі цікавае і добрае, што яшчэ праз момент пабылі ў гэтай атмасферы, але гэта быў момент пераходны да апошняга канцэрту на галоўнай сцэне, бо танцаў яшчэ сёння будзе шмат. Але зараз рытм нашаму фестывалю дасць і звычайная дзяўчына пры падтрымцы. Тады ўсе разам запрашаем і заклікаем на сцэну. Іва Сапіва! Конопелюшка зелененькая, ой, люля, Лешенька зелененькая. White monkey flow, white monkey flow, White monkey flow, white monkey flow. Коли чуєш гэты мюзик, тоді разом з нами хоу. Ми покажем тобі, хлопче, як тусує наш район. На зранку було 11, зараз больше за мільйон. Короче, кажучи, ну чтоб ты понимал, гэта Беларусь, йоу, оцени запал. Почитала мантру, стала вазану, почитала мантру, стала вазану, почитала мантру, стала вазану. На горе девчоночки до ночи гороводятся, кветочки збирають, косоньки плетуть. На горе девчоночки водять карагодики, кветочки збирають, песеньки співають. Почитала мантру, стала вазану, почитала мантру, стала вазану, почитала мантру, стала вазану, розширяю свою прану. Почитала мантру, стала вазану, почитала мантру, стала вазану, почитала мантру, стала вазану, розширяю свою прану. Розширяю свою прану. Розширяю свою прану. Розширяю свою прану. Фарбой ветры малю, бачу душу у огню. Перший лишь шматлетний камень, мою цент я голоблю. Але бачу ти не кемеш, позираєш по долбу. Розтлумачу тобі, хлопець, я тікарка так живу. Танець мой не зрозумієш, бо на топ ти одна. Кожний рух мой розняволь, а у співах глибиня. А ти, друже, не соромся, ти подлеєш, що бухла. І тоді всі зрозуміють, що дікунка тут не я. На горе дівчиночки до ночі горогодяться, кветочки збирають, у косоньки плетуть. На горе дівчиночки водять
Добрый вечер. Сейчас сзади можно было увидеть клип. Вы только что видели неизданный клип, который будет только в четверг. Так что поздравляю вас. Вы были первые. Ну и сейчас мы немножечко откроем наши чакры, чтобы насладиться этим вечером. Босиком по траве ощущаю мулахару, шаг уверенный вперед, связь с землею ощущаю. Не кури на кухне, милый, лучше замути чайка. Не забудь, что я все вижу, ведь открыта одна. Чувствую внутри потоки, будто я сама вода. Сейчас мною управляет Сватхистана. Mon cœur est un océan, mon cœur est un océan, Anahata океан. Mon cœur est un océan, mon cœur est un océan, mon cœur est un océan, сердце мое океан. Все окутано туманом, от окна и до двери разыгралась мне бураем мечты о цене. Полежи глаза прищури, ощути земли дыхание. Наплевать, что дом прокурит, концентрируй в состоянии. Загляни в центр вселенной, в самую глубь себя, и услышь, что напевает Анахата. Mon cœur est un océan, mon cœur est un océan, mon cœur est un océan, Anahata океан. Mon cœur est un océan, mon cœur est un océan, mon cœur est un océan, сердце мое океан. Мне вишутка помогает делать все, как я хочу. Подарила слух и голос, лишь поэтому пою. Это Белоруссия. Я скакала и плясала колянового двора. Хей-люли, колянового двора. Потеряла я ключики шелкового пояса. Хей-люли, шелкового пояса. Я скакала, я плясала колянового двора. Хей-люли, колянового двора. Потеряла я ключики шелкового пояса. Хей-люли, шелкового пояса. Я скакала, плясала против батьковых ворот. Ой-ля-ля, Халина, ля-ля, ягода моя. Потеряла ключик шелкового пояса. Ой-ля-ля, Халина, ля-ля, ягода моя. Хто ж мої ключі знайде, за того замуж пойду. Гей-люлі, за того замуж пойду. Як бачу вже старий чорт, то є словечко. Гей-люлі, то є словечко. Як стужер на чорт, раненько. Гей-люлі, раненько. Там побився старий чорт, білопеленько. Гей-люлі, білопеленько. Помолюся старий чорт, Богу раненько. Гей-люлі, Богу раненько. Эй, ты девица, девица, выйдешь замуж за меня. Ой-ля-ля, Калина, ля-ля, ягода моя. Эй, ты девица, девица, пойдешь замуж за меня. Гей-люли, пойдешь замуж за меня. Пойдешь замуж за меня, вот так ключики твои. Гей-люли, вот так ключики твои. Пропадайте ключи, як за старого дочь. Ой,
вялікі дзякуй. А зараз так легка. Чем-то теребат снаружи, словно гладь, цунами изнутри. И я прошу тебя, себя не задуши. Так легко и так красиво, так легко, так красиво, так легко и так красиво, так легко и так. Красота внутри, легкость тяжела, но я среди людей раздета догола. Воздух моя суть, могу тебя задуть, но под правильным углом мы загорим с тобой вдвоем. Мы загорим с тобой вдвоем. Загорим, мы загорим, мы загорим, мы загорим. Дякую вялікі, вельмі прыемна. Наступная песня «Шукала». Менавіта ўсё жыццё шукала, шукала, і магчыма я сама гукала, гукала, пра яго ці чуткі слухала, слухала,
зараз я покажу песню, яку я ще не співала, тому дрэнна ведаю словы. Вось, але давайте паспрабуем. Так, добра. Без лимона тут не обошлось. Дому, душенька, дому, вертайтесь додому, душенька, дому, каждый внутри растил цветок, чтоб спокойствие берег, чтобы стоять смог на ногах, когда вокруг и боль и страх. И вот время пришло, внутри все зацвело. Лети, лети, мой лепесток, через запад на восток. Облети вокруг земли, закрыть глаза мне не вели. Раскрой лучшие черты, покажи все с высоты. Этим силы, кто упал, дать им веры, кто устал. Света, дай всем в темноте, дай всем воздуха на дне. Дай любви тем, кто забыл, да и тем, кто не любил. Раздай все, что есть во мне, сама отправлюсь по весне. Лети последний лепесток против ветра и поток. Вечно где еще и страх, женщин лица чист нельзя. Где тем чисты, как родник, охраняя их цветник. Раздай все, что есть во мне, лишь потом вернись ко мне. Дому, душенька, дому, вертайтесь додому, душенька, дому, мы вас чекаем дома. Вось такая невялічкая песенка. Дякую вялікі. А зараз будет наступная песня «Сегодня я твоя». Раз уж так сложилось, и мы с тобой вдвоем, значит, этот вечер вместе проведем. Давай поиграем в одну игру. За правила не парься, я все расскажу. Да, будет интересно, только докурю. А сейчас запомни, забудем все к утру. Сегодня я твоя музыка. Сегодня я твоя музыка. Сегодня я твоя музыка. Сегодня я твоя музыка. Устану я раненько проберусь я хорошенько, да я сяду под оконце против ясного солнца. Среди людей боимся вмиг, я заверну единопрямик. В дым проиграла, как ни крути, нежно касаясь, черт расти, невозмутимо, как скала, что выдает, блять, глаза. Они спокойны, только когда в отражении ловят тебя. Я проиграла, офигеть, из этого выход только петь. Устану я раненько проберусь
Сегодня я твоя музыка. Сегодня я твоя музыка. Сегодня я твоя музыка. Калі я пачую. Ты поглядаешь на меня, я адчуваю, мяккі мой рух імкнецца да цябе. Кожныя словы я твае хапаю, спачатку яны былі ў маёй галаве. Такі прыемны свет, калі ты побач, погляды усмешкі і вочы твае. Ці ведаеш, чаго мне не хапае? Адчуй мяне, пачуй мяне. Просто ты зазірні вачыма мае. Калі ёсць што казаць, так кажы, не маўчы. Казаць, ты нават крычы. Калі я пачую цябе, мабыць, стане лягчэй. Просто ты зазірні вачыма мае. Калі ёсць што казаць, ты кажы, не маўчы. Калі ёсць што казаць, ты нават крычы. Калі я пачую цябе, мабыць, стане лягчэй. Послушай, парнишка, мне тупи. Я знаю себя и знаю, кто ты. Свободно, как ветер, я в голове. Ты любишь тонуть в моем азарте. Один твой взгляд заставляет дрожать. Смотри на меня, уберу с лица прядь. Плаку же мурашки, круглава. Мне так и нужны твои слова. Просто ты зазерни вачыма мае, мае. Калі есть что казать, ты кажи, не маўчы, маўчы. Калі есть что казать, так ты нават крычы, крычы. Калі я пачую цябе, мабыць, стане лягчэй. Это взрослая игра, сейчас пожар, вчера искра. Жадно смотришь мне в глаза, ничего не говоря. Внутри меня цветут сады. Я прошу тебя уйти, ведь это взрослая игра. Сейчас пожар, вчера вода. Просто ты зазерни вачыма мае, мае. Калі есть што казаць, ты кажы, не маўчы, маўчы. Калі есть што казаць, так ты нават крычы, крычы. Калі я пачую цябе, мабыць, стане лягчэй. Калі турки наму нама, Дима да калі, Дима да турки, Дима да калі, Дима да турки. Калі турки наму нама. Вялікі дзякуй. Гэта прыемна. А зараз танцевальная песня. Трэба шмат танцеваць, потому что гэта коса. Гэта Беларусь. Ой, расте коса, роса до пояса. Ой, расте коса, роса до пояса. Ой, расте коса, роса до пояса. Ой, расти моя коса до пояса. Сегодня сяброўкі будем тусить. Мне нужно сбросить всю свою прыть. Хлопцы ці удобные, кожные клей. Паких тут шмат, мне трэба один. Этот парнишка классно танцует. Ах, и ты так бешено целует. Цветом окей, я полюблюся. Только покуль мне скажется коса. Расти коса, роса до пояса. Приходи миленькая, со мной покахаться. Расти коса, роса до пояса. Ты мой миленький. Ой, расти коса, роса до пояса.
пояса. Приходи, миленький, со мной покататься. Ой, растекаться, роса до пояса. Приходи, миленький, со мной покататься. Проходи, любой, со мной покахаться. Диджей красавчик, навалил баса. Можно читать, где читаться. Русты касса, русы до пояса. Мимо пришел глядеть, любоваться. Али со мной не жадай он знаться. Только глядеть, только глядеть. Русты касса, русы до пояса. Русты касса, русы до пояса. Только глядеть и любоваться. Только глядеть, только глядеть. Русты касса, русы до пояса. Мимо пришел глядеть, любоваться. Али со мной не жадай он знаться. Только глядеть, только глядеть. Русты касса, русы до пояса. Милый пришел, только глядеть. Приходил миленький, мною любовался. Ой, растекался, роса до пояса. Приходил миленький, мною любовался. Ой, растекался, роса до пояса. Ой, расти моя коса до пояса. Расти коса, роса до пояса. Расти коса, роса до пояса. Расти коса, роса до пояса. Расти коса. Дякую. Мне стало кришечку жарко. Тому мне треба розпранутися. Итак, а зараз буде пісня, яка називається I Wanna Peace. Бояка, бояка. Бояка, бояка. Когда его мне напела сказку про волшебный свет. Для людей там нет предела, такой был ее куплет. Ветвями зарисовала все кругами по воде. Испугалась, я запала и пропала в пустоте. Там на планете счастливые дети, нет различий, парень и леди, нет границы цвета тела, прямо так, как я хотела. Нет войны за благо мира, только мир против войны. Все красивы, все счастливы, так могли бы жить и мы. Где на женщину не давит это клеймо мама, где мужчины могут плакать, чувства обнажая. Там, где девочек не учат стать хорошей женой. Сын смело выбирай розовый и голубой. Это здесь люди, что нелегальны в этом мире. Борись за счастье детей в закрытой квартире.
Дякуй. Дякую вялікі. Я смотрю, вы уже танцуете, это добре, потому что я хвалявалась крышечку, что нечто ніхто. Вялікі дякуй. Зараз буде моя любимая... Дякую. Зараз буде моя любимая песня. Я заўсёды так говорю, это з украинским рэпером Кречет. Магчыма, нехто слыхаў. Итак, моя любимая, погнали. В городе липочка, кора золотая, а я красная паночка по саду гуляла. Не пускай батька за милым покахаться, каже, что не буду, дочка я зваться. А в городе липочка, а у судьи девочка. Не журься, девка, не журься, мила, не журся, девка, не журся. Ты такими хлопча, ты такими дружа. Дівчинонько, квітонько, не вір у казки, кому мила я ростеш, очі як зірки, личико біленьке є, слабило мій розум, липонько, голубонько, кришталеві сльози, а я молодесенький, тривожне серденько, покохаю палко, я кохалоненько, хай душа палає, бо таке є віра, всі сумління мила, поховай під мила, не втече любов глибока, як криниця, липонько, Марусенько, не трує, як гриця. А в городе лепочка, а у судьи девочка. Не журся, девка, не журся, мила, не журся, девка, не журся. Не журся, не журся, девка, не журся, мила. Это моя самая любимая. Зараз будет так само танцевальная песня, и она называется «Пан». Народные слова, ну, и драм-н-басик немножечко. Согласна. Давай. Сплетями стебал, тоже рано на работу выгонял. Выйду, я дореченький крутой, кликну, шерик волков за собой. Заберите шерик волки до двора, выбежите вы до панского двора, завяжите вы до панского двора, я кузыня, только ясная зора. Вы запейте песни страшные тоски, разорвите тело на куски, разорвите, закопайте за селом, как вспомины не было. Заберите шерывки до двора, вяжите вы до панского двора, завяжите вы до панского двора, и кусайте такие
ясная зара. Вы запейте песню страшные тоски, разорвите тело пана на куски, разорвите, закопайте за селом, как опану воспомины не было. Скучу по нас путями с тобой, ты же рано на работу выйду, я дороженький крутой, кликнул, шарик укол за собой, по нас мучил, по нас путями с тобой, ты же рано на работу выйду, я дороженький крутой, кликнул, шарик укол за собой. Ты мне не стыди, закопанный был пан, расти буди, рутами отады бурьян. Но ты мне не стыди, закопанный был пан, расти буди, рутами отады бурьян. Заберите черепки из двора, закажите вы до панского двора, закажите вы до панского двора. Я кусайте такие ясная зара. Вы запейте песню страшные тоски, разорвите челопу на куски, разорвите, закопайте за селом, как опану вспомины не было. Заберите черевуки из двора, выбежите вы до панского двора, забежите вы до панского двора. Я кусайте такие ясная зара. Вы запейте песню страшные тоски, разорвите челопу на куски, разорвите, закопайте за селом, как опану вспомины не было. На ты месте закопанный бубан, расти буди, рутами отады бурьян. На ты месте закопанный бубан, расти буди, рутами отады бурьян. На ты месте закопанный бубан, расти буди, рутами отады бурьян. На ты месте закопанный бубан, расти буди, рутами отады бурьян. Великий дякуй. Ну а зараз апошняя песня. Колыханка, как мы все крышечку успокоились.
Вялікі дзякуй. Я зараз пытаю, ці ёсць яшчэ ў нас час. Ёсць. Одно, последнюю. Вась, подойди сюда. Подыходь сюда. Вась, молодая. Дзікунка. Апошняя, тому треба танцювати, як апошній раз, ну розумієте, так? White monkey flow, white monkey flow, White monkey flow, white monkey flow. Коли чуєш хити м'юзик, тоді разом з нами go. Ми покажем тобі, хлопче, як тусує наш район. Нас зранку було 11, зараз більш за мільйон. Короче, кажучи, ну чтоб ты понимал, это Беларусь, йоу, оцени запал. Почитала мантру, стала со мной, почитала мантру, стала со мной, почитала мантру, стала со мной. На горе девчоночки до ночи карагодятся, кветочки зверают, косоньки уплетают. На горе девчоночки водят карагодики, кветочки збирають і песеньки співають. Почитала мантру, стала со мной, почитала мантру, стала со мной, почитала мантру, стала со мной, розширяю свою прану. Почитала мантру, стала со мной, почитала мантру, стала со мной, почитала мантру, стала со мной, розширяю свою прану. Розширяю свою прану. Розширяю свою прану. Розширяю свою прану. Фарби вітри малюю, бачу душу у огню. Пішелі шматлітні камінь, маю цинц, я голоблю. Але бачу, ти мені кинеш, позираєш на долбу. Розтлумачу тобі, хлопець, я тікарка, так живу. Танець мені зрозумієш, бо в натопі я одна. Кожної ритми розняволю, а у співах глибиня. А ти, друже, не соромся, ти подлеєш чепухла. І тоді всі зрозумієш, що дікунка тут не є. На горі дівчиночки до ночі карагодяться, квіточки збирають, косоньки вплетають. На горі дівчиночки і водять карагодики, квіточки збирають і песеньки співають. Почитала мантру, стала за мною, почитала мантру, стала за мною, почитала мантру, стала за мною, розширяю свою прану. Почитала мантру, стала за мною, почитала мантру, стала за мною, почитала мантру, стала за мною, розширяю свою прану. Розширяю свою прану. Розширяю свою прану. Зараз надо бути разом. Розширяю свою прану. Это Беларусь, йоу! Вялікі дзякуй. Івасатіва! Фінальная кропка на галоўнай сцэне фестывалю абуджаных тутака. Галоўны арганізатар фестывалю фонд тутака, ганаровы патранат прэзідэнта Рэспублікі Польшча Анджэя Дуды, ганаровы камітэт Івонка Сурвіла, старшыня Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Святлана Ціхановская, лідарка дэмакратычных сіл Беларусі, маршалак Падляшскага воеводства Артур Касіцкі, прэзідэнт горада Беласток Тадеуш Трускаляскі, Павел Латушка-Лідарнау. Тыя, хто яшчэ не маюць досыць, запрашаем на пляцоўку «Проста танцуй». Ужо неўзабаве працяг дзікіх танцаў у лесе, Гайда банда і Свада, Бітубі Магдала, диджей-сет. Запрашаем на «Проста танцуй». Сустракаемся на галоўнай сцэне праз год.